Так. Ну что ж, мои дорогие маргинезики, рады вас вітаць на нашем напаўтрадыцыйным чацвярговым стриме, на нашем чарговым чацвярговым стриме, на якім мы з вами глядзім замоўленыя відэа менавіта за ваши грошы, то бок мы пільнуем ваши, як спажыўцоў, інтарэсы у першую чаргу, а не мяне як працаўніка стрымера.
таму што вы павінны ведаць, што кожны стрымер у душы насамрэч працаўнік і душою з пралетарыятам. Вось. Глядзім ваши замоўленыя відэа. Я з вами размаўляю, так бы мовіць, беларус з беларусам павінны размаўляць, пакуль там усялякая шляхта, гэтыя паны і спадары вандруюць па свеце. Я лічу, што гэта правільны падыход. Ну, вось я буду адказваць на ваши паведамленні ў чаце, адпаведна. Ну і як жа без вашых цудоўных данатаў, якія я заўсёды шаную і вітаю, на якія я адказваю у першую чаргу. Пішыце, як ваш настрой. Я вас усіх віншую з першым месяцам зімы, хаця фактычна ніякай зімы пакуль што не наступіла. Снежань гэта яшчэ не зіма, я лічу. Зіма пачынаецца са студзеня, калі выпадае снег. Вядома, снег таксама выпаў нядаўна, але ён вельмі хутка знік. Ён знік так жа хутка, як канал Літоўскі легіён. І, магчыма, у гэтым ёсць нейкая заканамернасць, ведаеце. Усё ж такі зіма гэта пара белая, а Ліцва яна таксама белая, асабліва старая Ліцва. І я лічу, што сапраўдны гісторык-навуковец павінен шукаць сувязі у гэтых падзеях, таму што я лічу, што можна цэлыя дысертацыі на гэтую тэму абараніць пры адпаведным жаданні. Значыцца, што я хочу сказаць, якія навіны вам перадаць, якія тычацца, ў прынцыпе, нашых з вами сустрэчаў. Ну, па-першае, я вырашыў, што я буду трошачкі менш стрыміць. Вы маглі заўважыць, калі вы пільна сочыце за маёй дзейнасцю. У прынцыпе, давайте я, дарэчы, уключу вебку. Чаму б і не? Вось. Усім прывітанне, гэй-гэй, уху, стрым, маргінез, ура! Збіраемся ўсёй Беларусі, ўсёй Украінай, усёй Польшчай, усёй рашкай абоссанай, каб паглядзець на гэтага цудоўнага, вясёлага, інтэлектуальнага, вельмі харызматычнага стрымера, беларуса, 172 сантиметры, волат, просто гігант, мыслант і увогуле ЛГБТ-френдлі дзеяч. Адзіны на ўсім беларускім ютубе. Дык вось пра што я казаў. Я вырашыў, вы маглі заўважыць, калі пільна сочыце за маёй стрымерскай дзейнасцю, маглі заўважыць, што я апошнія некалькі месяцаў, ну, скажам, 2-3, стрыміў па 12 гадзінаў на тыдзень. То бок я стрыміў один раз у будні дзень, яшчэ раз у суботу па 6 гадзінаў, агулам 12. Досвед мяне навучыў, што гэта не самая лепшая ідэя, што тычыцца вось менавіта што стрымоў як хоббі. Менавіта тых стрымоў, якія вяду я. Я не з'яўляюся прафесійным стрымерам, я не зарабляю грошай на сваёй дзейнасці. Блять. Что это за барабашка? Ха-ха, барабашка, табе што? 40 год, маргінез. Значыцца, дарэчы, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Я не правяраў стрым. Спадзяюся, цудоўна. Дык вось, як я са свайго досведу гэта зразумеў, стрыміць па 6 гадзін гэта цяжка, блядь, асабліва гэта цяжка рабіць 2 разы на тыдзень. У значнай ступені гэта цяжка становіцца праз тое, што людзі заёбваюцца глядзець такія даўгія стрымы, ім не цікава, яны насычваюцца контентам вельмі хутка і не прыходзяць на наступныя нашыя сустрэчы.
Гэта першы момант. Другі момант звязаны проста з тым, што ў мяне актыўная фаза вучобы пачалася. Мне 3-й год, у Польшчы навучаюцца 3 гады ва ўніверсітэце. Мяне апошні год я засяроджаны на тым, каб пісаць сваю дыпломную працу. Адпаведна, мне недастаткова проста сядзець за кампом. Я навучаюся не на гуманітарным кірунку, я неўрабіёлог, і праца ў мяне практычная ў тым ліку. Адпаведна, трэба вельмі шмат часу праводзіць у лабе. Акрамя таго, ніхто не скасоўваў вучобу. І таго, што прыходзіцца за каналамі, таму што я валодаю каналам і на Ютубе, і на Твічы, і ў Тэлеграме. За імі таксама трэба сачыць, неяк іх весці. Карацей, усё гэта дадатковая нагрузка, і я не паспяваю рабіць адначасова ўсё дастаткова якасна. Таму я прыйшоў да рашэння, што буду стрыміць зноў ж такі ўсё яшчэ 2 разы на тыдзень, пакуль што пакінем так. Але па 3 гадзіны. Сёння, дарэчы, я падзабыў, што ў нас павінна адбыцца трансляцыя. Прашляпіў. Але паспрабуем сёння пасядзець менавіта што 3 гадзіны. Паглядзім, як яно пойдзе. Выбачаюся за спазненне, таму што стрым павінен быў пачацца яшчэ о 20:00 па Менску. Надвор'е ахуительно, за вакном Silent Hill. Я з вучобы сёння вяртаўся з універу і просто ахуел ад таго, наколькі густы туман, але гэта насамрэч нават і не туман, гэта просто смог, блядь. Таму што палякі топяць свае печкі танным вуглём, ад якога потым смярдзіць на ўсю ваколіцу, а Кракаў яшчэ вылучаецца на фоне іншых польскіх гарадоў тым, што ён размяшчаецца ў нізіне, ён аточаны ўзгоркамі, і на поўдні там горы, дзе увогуле выкапні гэтага самага вуглю працуюць. Прыкладна як на Донбасе. Калі Рашка калі-небудзь у прынцыпе заатакуе Польшчу, я ўпэўнены, што ў першую чаргу гэта будзе менавіта што Кракаў праз іхняе каханне да шахцёрскай тэмы такой, ведаеце, яна аддае трошкі гачымуча, прычым такога садамазахісцкага фармату, таму што ты не проста трахаешся з мужикамі, ты яшчэ не можаш пры гэтым дыхаць. Таму што паветра проста гіга хуёвае. Усё гэтае цяжкое бруднае паветра, яно збіраецца ў Кракаве і запаўняе ягоныя вуліцы. Я думаю, можна параўнаць экалагічную абстаноўку Кракава з якім-небудзь Новаполацкам, калі казаць пра Беларусь, альбо з Чалябай у Рашцы, і з Данецкам в Украіне, калі гэта ўсё яшчэ актуальнае параўнанне. Не ведаю, наколькі сучасныя маладыя украінцы ў прынцыпе ведаюць, што такое Данецк, блядь, што там шахцёры нейкія былі калісьці, што калісьці Донбас быў вельмі заможным рэгіёнам Украіны. А цяпер ім не з'яўляецца, у тым сэнсе, што не з'яўляецца заможным. Так-то Донбас гэта Украіна, безумоўна. З анонсаў яшчэ пастараемся у гэтым месяцы зладзіць з вамі, дакладней не з вамі, а з удзельнікамі канфы, з беларусіянай, з правым кутом. Яшчэ, мабыць, з кімсьці, мабыць, хлопчык далучыцца, мабыць, яшчэ хто там, Рашкоў планаваў далучыцца да гульнявога стрыму. Паглядзім. Павінны быць сінемаргінезы, то бок будзем размаўляць пра фільмы. Наступны сінемаргінез будзе па 3 фільмах. Гэта першы The Thing, нешта Карпентера. Другі фільм гэта No Country for Old Men 2007, здаецца, ён года.
А трэці фільм зусім нядаўні 25-го году Sinners. Грэшнікі. Усе 3 фільмы, дарэчы, перакладзеныя па-беларуску. Можаце знайсці, не буду казаць на якім сайце, пачынаецца на HD, скончваецца на рэзка. Карацей, там усе гэтыя пераклады можаце знайсці, калі вы, напрыклад, не разумееце ў дастатковай ступені ангельскай мовы і вам не хочацца глядзець на рашнай парашнай агушцы русакоў і украінцаў, таксама вы не жалуеце, то можаце глянуць беларускі пераклад. Адносна, ў прынцыпе, годны, хаця можна і прыдрацца. Будзем пра гэта размаўляць яшчэ. Пра беларускія пераклады, я думаю, на бліжэйшым сінім рэгенезе. Напрыклад, вы яшчэ глядзелі гэтыя фільмы ў арыгінале, скажам. Хочаце іх пераглядзець, чаму б гэта не зрабіць па-беларуску. Гульнявы стрым павінен быць, але гульню мы пакуль што не падабралі. Ну і найвялікшая хіба што падзея бліжэйшых дзён на маім канале гэта стрым з паважаным вертасексуалам. Думаю, гэтая асоба ў прадстаўленні не... гэтая асоба не патрабуе прадстаўлення нейкага падрабязнага. Вы ўсе ўсё разумееце, легендарны расійскамоўны блогер беларускага нашага стараліцвінскага паходжання. І я ўпэўнены, што гэта будзе вельмі цікавае інтэрв'ю, вельмі цікавы сумесны стрым. Всё ж такі інтэрв'ю я стараюся рабіць у фармаце менавіта размовы. Тому гэта такі падкаст, мабыць, хутчэй падкаст у фармаце стрыму, на якім мы яшчэ і зачытваем вашыя паведамленні з чату, з донатамі. Карацей, вось наступны чацвер, 11 снежня, мы будзем стрыміць з вертасексуалам на маёй пляцоўцы. Ось, ну давайте тады гэта. Зараз перайду да чату, буду чытаць чат. Таму, калі вы яшчэ не напісалі нічога туды, не задалі нейкае цікавае пытанне, не прапанавалі тэму для абмеркавання, можете гэта зрабіць зараз. Я хутка перайду да чытання чату, але у мяне яшчэ ёсць адзін абавязак яшчэ. А менавіта я павінен... Блять, Дискорд, что за кал? Просто, блять. Сука, нейкі баннер на ўвесь экран, які не дазваляе кнопки націскаць. Басрацца можна. Так, я хочу закинуть у чат спасылку на замоўленыя відэа. Вось. Замацаваў паведамленне. Вы гэта зараз павінны бачыць. Якая тут у нас актуальная. Актуальная першая. Мы не даглядзелі відос Шабуцкага, блядь. Ебаны Шабуцкі. Вось на любы стрым гатовы пролезці, насамрэч. Што за чалавек ты такі? Такс. Давайте я гэты відос выведу, хотя б для такой прыстойнасці, каб зрабіць выгляд, што я яго сапраўды гляджу. Так. Відос з каналу Максим Шабуцкий. Называется «Лекарственный геноцид белорусов». Тикс. Тикс.
Специально заблюрили малютку за геноцид. Я осуждаю геноцид, калі што. Гэта жахліва. Potępiam ludobójstwo. Ale nie powiem dokładnie jakie. Dokładnie które ludobójstwo potępiam. Przecież ja jestem pierdolniętym w głowę starolitwinem. Proszę państwa. I nawet Legion Litewski się nie zrówna. Nie porówna z moim debilizmem starolitwińskim. Так, давайте почитаем чат. Так, секундочку. Майнкрафт музон чамусьці не чуваць. Во-во-во. Нормас. Живем. Так. Окей. Читаем чат. Дякую адмену, что написал правильно. Дякую Богу, что я не маргинез. Лепей ты б маўчаў. Дякую. Няпраўда, ён не знік, ён Хвенікс. Ён знік, магчыма, але цалкам я не адштурхоўваю ад сябе думку, што ён знік як Хвенікс і яшчэ адродзіцца у найбліжэйшай будучыні як птушка. Вядома, калі стары ліцвін літоўскі легіён з'яўляецца птушкай, то толькі Феніксам. Пра іншае неяк і думаць няёмка. Дарэчы, а што за літувійскі легіён? Патлумачце мне за лёр, калі ласка. Не, лёр я не буду тлумачыць просто по той простай прычыне, што ён, блядь, увесь знаходзіцца у маім паблосе ў тэлеграме, а таксама ў паблосе Роман Кунігас. Я цябе туды скіроўваю. Усе падпісвайцеся, дарэчы, на канал Роман Кунігас. Ён жа ліцвінскі, ці як там, ліцёўскі легіён. Ён жа Каўчэг. Хэштег без палітыкі, хэштег Іван Дарашенко. Ну вы зразумелі. Усё гугліцца, усё можна знайсці. Дарэчы, яшчэ адна навіна. З'явіўся нейкі канал, блядь, я не ведаю, хто яго стварыў, шчыра кажучы, гэта не я. Таму што, я думаю, улічваючы тое, што я не выпускаю хайлайты на сваім уласным канале пра сваю ляноту асабістую, вы маглі б зрабіць выснову аб тым, што я не стаў бы ствараць асобны канал, на які наразаў бы карацейшыя хайлайты на нейкія больш дробязныя тэматыкі. Мне просто ў галаву б нават гэта не прыйшло. Але я ўсім раю падпісацца на канал з неафіцыйнымі хайлайтамі. Хто б ён ні быў, мабыць, і ягоны канал заляціць лепш за мой. Я не супраць, мне похуй абсалютна, мне не шкада для вас папулярнасці, для вашых каналаў. Подписывайтесь на мозговый суп. Спасылку я яшчэ пакінуў на YouTube канале. Можете зайсці паглядзець там. Калі на галоўную старонку заходзіце, гартаеце яе ў самы низ. Там будзе мозговы суп. Подписывайтесь, там телеграм-канал таксама маецца. Усім раю. Што яшчэ? Да здаецца ўсё. Давайте далей чытаць чат. Разумеем, спадзяваюся, неўзабаве павернушся да мінулага раскладу стрымаў.
У бліжэйшай будучыні я гэтага не бачу. Паглядзім на актыўнасць, паглядзім на мой расклад па-за стрымамі, на маю занятасць. У прынцыпе, я не супраць таго, каб, скажам, на якіх-небудзь летніх канікулах, на ферыях так званых, зрабіць нешта кшталту павяртання да былога фармату, стрыміць па 6 гадзінаў, там, по 2 разы. Але, зноў ж такі, ўсё будзе залежаць толькі ад вас, ад вашай актыўнасці. Калі я буду бачыць, што яна дастаткова вялікая, то, адпаведна, не бачу ніякіх праблемаў у тым, каб павялічыць колькасць стрымінгу. Я, вядома, і так буду стрыміць у рамках хобі, проста хобі, яно на то і хобі, што не перашкаджае нейкім асноўным накірункам тваёй дзейнасці. А мае асноўныя накірункі зараз гэта моя вучоба ва ўніверсітэце, а не стрымінг. Адпаведна, калі вы хочаце, каб я больш увагі звяртаў менавіта на стрымы, то падтрымлівайце іх. Такс. Атлян сыслі досыць добра, поспехаў цябе, не цябе, а табе. Спадзяваюся, што потым ты будзеш разам з намі круціць шаурму ў кавярні глінамеснай. В сэнсе шаурму гліняную такую? Ну, я б не пакруціў, канешне, я ў гэтым не разбіраюся. Та жанчынам там лепей бачна, у які бок трэба тыкнуць, павярнуць са звычайнай піські, са звычайнага дзелдаку глінянога вылепіць нешта больш-менш прывабнае. Але калі б для мяне такую шавуху хто-небудзь змайстраваў, я не адмовіўся б насамрэч. Такую, канешне, не скушаеш і правага кута асабліва не накорміш, але мастацтва ёсць мастацтва. Так, ну што ж, давайте тады перейдем да прагляду відэа. Они делают то же самое. Почему? Потому что, рубль, он нестабильный. Чем больше ты заложишь, потому что тут инфляция у нас сегодня пришел там рубль столько, завтра валюты нету. И поэтому все стараются закладывать максимальную цену. В идеале, вообще в идеале, должен быть какой-то компромисс между интересами от поставщика и... До рэчы, хто не ў курсе, мы на мінулым стрыме з вами, альбо з часткай з вас, прынамсі, спрачаліся на тэму цэнаўтварэння, сацыялкі, лібертарыянства і дабрачыннасці агулам. Ці дабрачыннасцю могуць займацца заможныя людзі замест дзяржавы. Дзяржавы. Дарэчы, трэба далучыцца да канфы ў дыскордзе. Мабыць, хтосьці завітае. Усё лепей, чым глядзець шабуху, шчыра кажучы. Дык вось, мы з вами спрачаліся на гэтую тэму, таму што Шабуцкі сказаў, маўляў, па некаторых леках цэны павінны рэгулявацца дзяржавай, усталёўвацца дзяржавай, а не рынкам. І я з гэтым катэгарычна не пагадзіўся, бо гэта забівае. Акрамя таго, што я ўжо сказаў на папярэднім стрыме, а наконт таго, што мы забіраем грошы ў адных людзей, частку велізарную аддаем чыноўнікам у выглядзе заробкаў, яшчэ адну велізарную частку мы аддаем у выглядзе тых грошай, якія яны спіздзяць, тыя самыя чыноўнікі. Вось. Без кантролю з боку людзей, якія гэтыя грошы выдаюць. Акрамя таго, гэта проста разбурыла б рынак такіх лекаў, і яны былі б хуёвыя, і дзяржава за іх плаціла б больш у выніку,
чым плацілі б звычайныя людзі на вольным рынку за тыя ж самыя прэпараты. Интересами как потребителя, да, но это как бы в идеале. На практике, а вот на практике я тебе расскажу, как это вот в Беларуси происходит. Блядь, ты ўжо распавядаўся, мне здаецца. То бок мы ўжо 40 хвілінаў пра тое, як гэта ў Беларусі працуе, паглядзелі, блядь. Можна што-небудзь новае, калі ласка. Есть еще такой один инструмент интересный ценообразования, который придумал Минздрав. Вот это мы уже начинаем сейчас с тобой потихонечку окунаемся вот эту в колхозную нашу тупость. Блять, потихонечку, здаецца, мы уже окунулись так нормально на моих стримах. Тебе так не здаецца, спадар Максим? Что придумали Минздрав? Они придумали такую вещь интересную. Ну, во-первых, самое интересное, они обозвали это все так. Они по-европейски обозвали. Они это назвали меморандум. Плюс у чат, каго таксама трошки смучае, ось пачынае смучаць гэты погляд спадара злева ад Шабускага. Да, ну, по-европейски красиво. Ты ж не назовешь приказ, указ, декрет, закон, не звучит меморандум. Ён неяк па злому глядзіць. Меморандум вообще... Нібыта толькі так за шчакой павадзіў і выплюнуў. Предполагает де юра, что... У адрозненне ад вялікага майстру языковых розных практыкаванняў Івана Дарашэнкі. Ну, это такое, знаешь... Я зараз вядома пра ягоную рэп-дзейнасць. Не подумайте, не зразумейте мяне неправильно. Волеизъявление свободное, то есть как бы хочешь подписывай, хочешь не подписывай. Что это такое на практике? Собрали Минздрав, собирает всех участников фармацевтического рынка, всех участников, да, и говорит: ребята, а давайте подпишем меморандум. Они причем каждый год они новый подписывают. То есть у него за год генерируются вот эти идеи, и они их заставляют всех участников подписывать эту хрень. В чем суть меморандума? Я тебе простыми словами объясню. Суть такая, что вы все, ребята, должны минимизировать импорт иностранный. Вы должны побольше закупать белорусских... Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, донат пришел. Донаты я люблю. Гойчик задонатил 3,5 доляры. Спасылка. Протягиваем упитывать по першей. Упитывать по першей. А что это у нас такое? Ага. Это я зразумеў, что. Окей. Ну, до першай у нас яшчэ шамбуха. Такс. Это у нас атрымліваецца з 10 по якую? По 45-ю хвіліну. Дзякуй табе, вялікі Гойчык. Фактычна ты замовіў увесь відос па першай. Я лічу, што ты неверагодны. Вы невероятныя, мае донатары. Текс. Але спачатку шабуха. Спачатку ён. Як жа ж без яго ты, ёпта. Ніхто не скіпнуў, ніхто не замовіў по другой. Глядзім пра геноцид лекарствами белорусов. Таких таблеток и делать все для Родины, другими словами. То есть... Так вось, прыходзіць Лукашенко на гэты медыцынскі меморандум, блядь, бібарандум. Дастае хуй і кажа: бачыш, я ўжо распрануўся. И, грубо кажучи, вы таксама повинны. Ну да, вы как бы при этом ни хера не заработаете. Ну, ребят, извините, мне статистику нести там в понедельник, поэтому, ребят, давайте подписывать. Формально вообще ты можешь его не подписать. Ну это же не... Мы живем в свободной стране, правильно? Но понимаешь, в чем тут фишка? Никто не хочет ссориться с регулятором.
Ну да, ты не подпишешь меморандум, ты можешь послать, как бы сказать, что нахер надо. Ну ты понимаешь, что мы в какой мы стране живем, у нас нет суда там свободного, да, и завтра к тебе же придут, в твою аптеку там придут, и вот у тебя там мусорка, да, рядом с аптекой, она установлена на 10 сантиметров левее, чем она должна стоять, и поэтому мы у тебя забираем лицензию. Что это несправедливо, незаконно? Ну, иди пиши в Гаагу, иди пиши там. Ну, жена Захаренко тоже, наверное, думает, что это незаконно, да? Вот у нас так работает, поэтому с регулятором как бы судиться. У нас все так і працуе, ніхто гэтага не ведаў, блядь, увесь час. Адзін толькі Максим Максимович Шабуцкі, Ленин беларускі, нам открыл вочы. Дякую табе, Максим. Вообще никто не хочет, и поэтому вот это у нас это реализуется. То есть подумали, почесали репу, а не подписать ли нам вот такую хрень? А сейчас я тебе объясню простыми словами, почему очень важный момент. Почему? Дарэчы, колькі мы гэтага калу глядзім? 100 хвілінаў было замоўлена, фактычна гэта гадзіна, блядь, гадзіна 40 хвілінаў, ёбаны рот. Правильно ж, гадзіна ж гэта 60 хвілінаў, плюс яшчэ 40. Блядь. Ну мы яшчэ карацей гадзіну будем глядзець шабуху, я вас віншую з гэтым. Ну, одна и та же таблетка, иностранная таблетка. Ну давай возьмем по умолчанию аспирин. Почему аспиринка может стоить в Беларуси $1, в Москве $0.50, в Варшаве $0.50, а у нас $1 в 2 раза дороже? Почему? У нас, знаешь, практикуется в последнее время такое понятие, как это называется, фармакологический туризм, лекарственный туризм. У нас люди ездят за границу, покупают таблетки. Причем, когда Уже не ездить. тут нету, это один момент. Но бывает так, что они тут есть, но стоят в 2 раза дороже. Почему так происходит, я тебе объясню. Во-первых, сама специфика вот этого дебильного ценообразования. У нас, когда вообще лекарство приезжает, иностранное лекарство к нам в Беларусь, оно помещается в зоне таможенного, как-то оно правильно, не помню, извини, как называется правильно, зона какого-то таможенного обращения, там, да, ну, таможенная зона помещается. Зона расторможенного обобщения. У нас происходит индексация курсу валют Нацбанка на момент помещения вот в эту зону. Ну а мы уже говорили, ты понимаешь, что такое рубль и что такое, да, наша инфляционная подушка. То есть за счет этого у тебя уже в любом случае выстреливает цена несоразмерная. Плюс к этому добавь еще сюда разрешенную официальную надбавку. Там. У нас, по-моему, оптовая надбавка 30%. То есть это еще один, да, камешек. Но есть еще один момент, о котором, ну, я, как честно говоря, как революционер, я вообще об этом не должен говорить, потому что моя-то задача сказать, что у нас все плохо. Но нет, есть еще один такой, именно рыночный такой фактор, который влияет. И это уже независимо от того, кто у нас руководит страной, это будет всегда влиять. Ну, мы же люди с тобой, правильно, мы же объективные, поэтому мы же не просто тут, я еще раз говорю. Мы люди объективные. Мы все читали план Багратыён 2020 в гроб. І таксама вядомую працу беларускага рэвалюцыянера архіпелях працлях. Мы азнаёмленыя, мы не цёмныя людзі, не нейкія там пацёмкінскія вёскі. Мы людзі светскага мыслення і светскай адукацыі. Нам лишний раз про гроб распавядаць не приходится. У нас видео у нас не называется все это там кого-то обгадить, да? Есть такой... Я думаю, у тебя есть видео, якое так и называется. Фактор, понимаешь, это специфика рынка белорусского. У нас, ну, простыми словами, у нас 10-миллионная страна. У нас маленькая очень страна. Это нам кажется, что у нас миллионы. На самом деле, в проекции крупных фармацевтических компаний... Так, цікаво. Мабуть, у Шабуцкага ёсць один раздзел у ягонай кнізе альбо ў ягонай праграме, які прысвечаны тэорыі перанаселенасці. Дакладней, неправільна. Як гэта называлось? Это тэорыя... Карацей, про мертвые души у интернете, что насамрэч на ўсёй планете жыве там 10 мільёнаў чалавек, вось, а ў Беларусі там, скажем, пару сотняў, і тыя кіборгі рэптылоіды. На архіпелягу працлягу прымушаюць чытаць план Багратыён.
Я спадзяюся, што хутка ў школах беларускіх будуць прымушаць яго чытаць. Мёртвы нет. Вось гіпотэза альбо тэорыя, каму як больш падабаецца, хто наколькі паглыблены матэрыял. Тэорыя мёртвага тэорія мёртвага інтэрнэту. Нас немагчыма забіць, мы ўжо мёртвыя. Вот этих, которые миллиардами воруют, это не рынок даже, это так. И поэтому ты пойми общую такую экономическую аксиому. Вообще производитель, когда он приходит на какой-то рынок, он может зарабатывать двумя способами. Он может продавать маленькое количество препаратов по большой цене, или может начать демпинговать, да, но за счет оборотки он все равно тут финансовую прибыль он заработает. Может пачаць просто депать, як это правильно кажется. И у крупных производителей, вот тут же Pfizer, что я тебе говорил, там этот Bayer, у них есть такие, я не знаю, как это правильно, не помню, называется, ну, какие-то компенсационные линейки, да, препаратов, которые, они делают цену заведомо ниже, но за счет большого рынка они все равно отыгрывают вот эту финансовую подушку, да, а у нас это невозможно, понимаешь, у нас 10-миллионный рынок, у нас маленький рынок. И поэтому, ну, сравни, когда мы говорим европейский рынок, Евросоюз, да, сколько там, 300, сколько миллионов человек живет. Россия, когда мы говорим, почему в Москве лекарства стоят дешевле. Но Россия, то есть производитель, когда он... Матеша, страница 45, задание с 6 по 9. Дякую. Туда приходит, он может позволить себе. Мне здаецца, ты пераблытаў як каналы толькі што. Да, демпинговать и за счет... Але, на жаль, стары Літвін не стрыміць. Приходится задовольняться контентом маргинеза, на жаль. Оборотки, потому что если тебе кто-то скажет, что у нас тут Москва, там это 12 миллионов человек, не верь. Я в Москве когда-то был, не вер, это все теория завышенной лічбы насельніцтва, вось узгадаў. И как это называется поза интернетом. Там нет 12 миллионов, там 20 миллионов минимум живет. Там вообще в Москве найти москвича, это, не знаю, это очень долго искать надо. А что это за расизм таки почался? Это представь, что одна Москва, это, наверное, 2,5 Беларуси. И поэтому у нас лекарства, они... Ён мае на увазе, что там яшчэ больш людзей жыве. Окей. Всегда будут чуть-чуть, да. Хто гэта замовіў? Гэта замовіў спадар USLS. Наколькі я памятаю. Дороже. То есть, чем... Як вы разумееце, на стрыме яго зараз ніхуя няма. Але мы ўсё роўна вымушаныя гэта глядзець, таму што было ўплочана, блядь, цэлых $10. Там в Москве... Я нагадваю, дарэчы, што скіпы гэтага гаўна каштуе зараз колькі? Ну, карацей, акруглім вось этую лічбу да 50 хвілінаў. І тады гэта будзе каштаваць $10 аккурат за полову видосу, тубок X2. В Варшаве это по умолчанию будет. Что за хуйня на превью? На превью это это старолітвінскі знак, які прыйшоў у тую самую вядомую гістарычную Літву з земляў Балканаў. І насамрэч уяўляе сабой перагорнутую літару Е. Дурныя балты і славяне, яны не маглі прыдумаць уласнай сімволікі, таму проста паглядзелі на сімволіку Балканаў, нейкіх там балгараў, але яны зрабілі пры гэтым, ну яны ж тупыя славяне, блядь, і балты. Яны паглядзелі неправільна, то бок там не ведаю, ці то уверх, ці то да гары нагамі, ці то просто не ведаю, там значок гэты валяўся на нейкім шчыце, на гербе, ён пад нагамі валяўся, яны такія глядзяць, о, калюмны, ну зробім гэта сваім уласным гербом, гербом сваёй дынастыі гэтых гедзімінаў. Гедзіміны, яны ж тупыя, блядь, ідыёты нахуй. Типу, усім відавочна, што ўвесь інтэлект славянскі, ён засяроджаны менавіта, што на поўдні Еўропы, у паўднёвым клястары славянскіх народаў. Таму я, конечно, не гісторык,
самі зразумееце мяне, я не гісторык, але нешта мне падказвае моя такая інтуіцыя, што гэтая тэорыя мае сваё абгрунтаванне і што насамрэч так званая старая Ліцва нішто іншае, як старая Балгарыя, старая Сербія. Не проста так, ведаеце, не проста так Стэфан Баторы ў свой час звозіў у Рэч Паспалітую, у Вялікае княства Літоўскае, так званых гайдукоў, якія змагаліся за яго у падаўленні паўстанняў, скажам, у Гданьску, змагаліся супраць маскалятаў на ўсходзе. А гэта былі вугорцы, то бок людзі, якіх ён, гэта, канешне, не паўднёвыя славяне, але ўсё роўна народ паўднёвы, ці можна яго залічыць да Балканаў, хуй ведае. Я, канешне, не гісторык, але я лічу, што нашыя карані, вось гэтыя стараліцвінскія, альбо палеоліцвінскія, каму як больш падабаецца, трэба шукаць менавіта там, дзе сонца свеціць, там, дзе... ну, вы зразумелі, карацей, там, дзе паўднёвыя славяне пашуць, вось. Асабліва улічваючы, што стараліцвінізм на тэрыторыях усялякіх паўднёвых і балканскіх дзяржаваў яшчэ не прапаведваўся. Гэта ж літаральна самыя тупарылыя думкі наконт таго, навошта дэмпінгуюць вялікія кампаніі. Я не ведаю, наколькі гэтыя думкі тупарылыя, шчыра кажучы, я нават не да канца сабе усведамляю, пра што вядзецца зараз гаворка, таму што Шабоўскаму характэрна, паўтараць адну і тую ж хуйню, відавочную абсалютна любому чалавеку, які жыве ў Беларусе, 2,5 гадзіны. То бок вы разумееце, што ён 2,5 гадзіны сядзеў перад камерай і гэтую хуйню трындзеў. Яму не прыйшло ў галаву парэзаць гэты кал, гэта ж не стрым нахуй. І то ён проста сеў напіздзеў. То бок ён мог гэта потым узяць і парэзаць. Але не. Давайте я буду, 2,5 гадзіны вам тлумачыць адну простую думку, што цэнаўтварэнне на беларускім рынку фармацэўтыкі неадэкватнае праз умяшальніцтва дзяржавы. Таму што дзяржава прыходзіць і кажа фармацэўтычным кампаніям прадаваць лекі за кошты, якія ім некарысныя. То бок, каб яны фактычна бясплатна аддавалі частку сваёй прадукцыі. Хай на такую невялікую папуляцыю, як беларусы. Вось я вам зараз патлумачыў гэта, у 2 словах. Відос 2,5 гадзіны, нахуй. Любы чалавек, які на адным нейкім прыкладзе разабраў, у прынцыпе, тое, як працуе цэнаўтварэнне на рынку і цэнаўтварэнне, калі сваімі бруднымі рукамі у гэтую справу лезе дзяржава, дзяржаўны апарат, чыноўніцтва, бюракраты, ведае, што, такая самая логіка стасуецца да лекаў, да фармпрэпаратаў усялякіх. Нават да сіліконавых цыцяк, ціцькаў гэта стасуецца, нахуй. Калі дзяржава скажа, што нельга ўсё, нельга падвышаць цэны на сіліконавыя ціцкі, то сіліконавыя ціцкі, спачатку штучна будуць утрыманыя ў цане, праз што проста кампаніі, якія будуць займацца іхняй прадукцыяй, там, ушываннем і так далей, яны збанкрутуюць. А потым, гэтыя кошты ўсё роўна вырастуць імгненна, нахуй. Таму што так працуе рынак, Калі дастаткова доўга трымаць цэны, то яны, будуць падвышацца рэзка, нахуй. А кампаніі, якія займаюцца продажам такой прадукцыі, будуць банкрутаваць. Так працуе рынак, ёпта. Адпаведна, суседнія дзяржавы, у якіх рынкавая эканоміка працуе лепей, нават у такой дзяржаве, як РФ, лекі каштуюць танней. Таму што якой бы сацыялістычна-камуністычна чачэнская шматнацыянальная гаўнаматрасная ёбанай дзіркай не была Расійская Федэрацыя, там, усё роўна свабоднейшая эканоміка, чым у РБ.
І нават там, блядь, лекі каштуюць танней. Зараз, канешне, я не ведаю, наколькі ўжо гэта актуальная інфа, але нават якія-небудзь джэнерыкі расійскія, яны ж, блядь, у Беларусі даражэй будуць каштаваць па любасу. Я, канешне, не жыву ў Беларусі зараз, мяне могуць паправіць у чаце, альбо хто глядзіць у запісе гэты стрым, можаце напісаць у каментарах. У каментарах напісаць можаце, як яно насамрэч выглядае, калі вы больш арыентуецеся ў тэме. Але мой погляд на гэта такі, што, блядь, відавочна, што Расія, што Украіна, ну, скажам, да вайны яшчэ у 22-м годзе, што ў Польшчы, што ў Літуве, што ў Латвіі, рынок быў свабаднейшы. У тым ліку рынок лекаў. Я ўжо не кажу пра тое, што там Польшча, Літува, яны ж знаходзяцца фактычна ў рамках еўрапейскага рынку. У Літувы нават сваёй валюты няма. Дарэчы, цікава было б паглядзець на тое, колькі каштуюць лекі ў Літуве. Мне здаецца, у іх таксама павінны быць праблемы. Праз тое, што ў іх уласнай нацыянальнай валюты няма. І яны вымушаныя плаціць больш. Вось. Але ў Польшчы, ва Ўкраіне, я ўпэўнены, таксама у Расіі лекі каштавалі танней. Так працуе рынок. Так. Тут адбываецца не нейкі асаблівы лекарственны генацыд беларусаў, як піша Шабуцкі у назве свайго відосу. Адбываецца генацыд на ўсіх узроўнях. Беларусь, на секундачку, гэта такая тэрыторыя, такое дзяржаўнае фармаванне на пэўнай тэрыторыі, якое мэтанакіраванае, оно просто створанае было. Створаная была гэтая дзяржава, створанае гэтае ўтварэнне для генацыду беларусаў. Карэннага генацыду на ўсіх узроўнях. Вы думаеце, лекі гэта адзіны аспект умяшальніцтва дзяржавы ў эканоміку? Прычым умяшальніцтва абсалютна некампетэнтнага. Ладно, калі б гэтым займаліся якія-небудзь левакі, блядь, заходнія, якія паскончвалі свае ахуительныя універсітэты і разумеюць, што, скажам, на крывой Лепера, гэта такая крывая, якая паказвае нам залежнасць прыбытку у бюджэт з падаткамі ад узроўня гэтых самых падаткаў. Умоўна кажучы, калі мы прыбярэм падаткі ўвогуле, то паступленні ў бюджэт будуць нулявыя. Але калі мы зробім 100% падаткі, 100% падаткі, то людзі працаваць проста перастануць, таму што яны не будуць бачыць сэнсу, яны ўсе свае грошы аддаюць дзяржаве. У такім выпадку, зноў ж такі, у нас будзе нулявы прыход у бюджэт, таму што, блядь, людзі не працуюць, нягледзячы на тое, што мы ўвялі 100% падатак. Ну, вядома, ён можа быць не нулявы, але блізкі да нуля. Адпаведна, недзе вось паміж гэтым нулём і сотняй адсоткаў падаткаў павінна знаходзіцца кропка альбо некалькі кропак магчымых, у якіх прыход у бюджэт максімальны. Вось. І спрэчка ідзе там пра тое, у якім месцы канкрэтным мы павінны спыніцца ў гэтых падатках. Скажем, няма сэнсу, калі, скажем, мы зробім падатак 10%, у бюджэт будзе прыход больше. А калі б мы зрабілі 20% падатак, бюджэт быў бы меншы. Няма сэнсу рабіць вышэйшы падатак, нягледзячы на тое, што з пункту гледжання ебанутага калхознага чыноўніка 20% больш за 10. Ну, гэта так не працуе. Адпаведна, лепей паставіць падатак у 10%. Вось так і разважаюць эканамісты такога этатысцкага накірунку. Таму што калі вы правы, у прынцыпе, калі вы верыце ў свабодны рынок, то вы павінны разумець, што вашай заботай павінна быць не тое, колькі грошай канкрэтна ліецца ў рукі чыноўнікаў, наколькі моцна, наколькі істотна пашырыўся бюджэт ад той ці іншай падаткавай стаўкі, вас павінна цікавіць, колькі грошай у вас застаецца на руках. Вось. То бок рыначнікі, людзі, якія вераць у свабодны рынок, яны, у прынцыпе, крывую Лепера адмаўляюць, яны яе не прызнаюць.
Таму што ім похуй, колькі там грошай паступае ў бюджэт, наадварот, лепей, каб грошай паступала менш, таму што ў чыноўнікаў з'явілася б матывацыя іх рацыянальна расходаваць. А калі грошай, блядь, у чыноўнікаў шмат, а гэта грошы, якія яны не зарабілі, а проста забралі звычайных рабацягаў, то адпаведна яны будуць выдаваць іх на ўсялякую хуйню. На, зноў ж такі, як прыводзіў прыклад, блядь, на генетычныя праграмы еўгенічныя па вывядзенню котка дзяўчынак. Ну, вось так. А беларуская дзяржава, яна, блядь, вырашыла нахуй на крывой ліпера браць абавязкова той пункт, дзе падаткаў паступае шмат у адсотках, але пры гэтым людзі ніхуя не працуюць, блядь, усім на ўсё похуй, ніхто ні ў ва што не ўкладаецца, таму што сістэма нестабільная. Дзяржава, калі ўмешваецца ў эканоміку, яна робіць сістэму менавіта што нестабільнай. Любяць левакі вельмі распавядаць пра стабільную эканоміку пры дзяржаве, але фактычна няма нічога больш стабільнага за той самы агалтелы капіталістычны рынок. Дзіўную фармулёўку я зараз абраў, карацей, няма нічога больш стабільнага, чым той самы вольны рынок. Таму што ўсе праблемы асноўныя, з якімі прыходзіцца мірыцца прадпрымальнікам, гэта ўсялякія рандомныя новыя абмежаванні, якія чыноўнікі ўводзяць, калі ім нейкая мача новая ў галаву стукае. Праходзяць выбары, блядь, прыходзіць новая арава агалцелых ебанатаў і татыстаў у эканоміцы, якія прыдумляюць новыя рэгуляцыі, новыя абмежаванні, новыя падаткі, блядь, новыя складкі, там яшчэ нейкую хуйню, за страхоўку, каб яшчэ больш плацілі медыцынскую на абавязковай аснове і гэтак далей. Адпаведна, пастаянна трэба пад нейкіх уебанаў адаптавацца. А на вольным рынку, вядома, таксама здараюцца крызісы, але крызісы гэта не баг рынку, гэта ягоныя фіча, таму што пасля крызісу застаюцца на рынку найбольш здольныя ягоныя суб'екты. Вось. Адпаведна, дзяржава беларуская, якая сваімі бруднымі рукамі ўлазіць ва ўсе сферы дзейнасці, быў, канешне, пробліск здаровага розуму, калі былі абніжаныя падаткі для айцішнікаў, і прынамсі гэтая вобласць эканамічная, гэты эканамічны сектар больш-менш развіваўся, там, скажем, да ўмоўнага 20-го году, мабыць, нават трошкі даўжэй, хаця пасля 20-го там ужо складана казаць, бо ўзровень інвестыцыяў, я ўпэўнены, быў абніжаны пасля падзеяў 20-го году, а потым там ім яшчэ і падаткі падвысілі. Для вашага разумення, проста калі б гэтыя самыя падаткавыя ільготы былі ўведзеныя для ўсіх рыначных агентаў у Беларусі, то просто мы б мелі не проста парк высокіх тэхналогій, які ўзгадвалі б нашыя ўсе суседзі, казалі, паглядзіце, як беларусы могуць, айці-нацыя, блядь, ахуительная, нібыта гэта проста нешта вынятковае, нешта абсалютна небачнае дагэтуль на рынку, што паглядзіце, блядь, мы абнізілі падаткі, і людзі пачалі больш зарабляць, ніхуя сабе, стартапаў больш з'явілася, інвестыцыяў, людзі пераносяць туды свае пляцоўкі, таму што, блядь, падаткі не трэба плаціць. Ніхуя сабе. Так, блядь, гэта не паказвае нейкую ахуительную айцішнасць беларусаў. Гэта паказвае, што палітыка нізкіх падаткаў працуе. І калі б нізкія падаткі былі ў іншых якіх-небудзь беларускіх галінах эканомікі, галінах навукі, ну, калі мы кажам пра прыватныя усялякія лабараторыі біятэхналагічныя, гэтак далей, то ў нас была б не толькі айці-нацыя, у нас была б і біятэхналагічная нацыя, і нацыя, я не ведаю, якіх-небудзь нанадаследаванняў, даследаванняў мікрачастак, касмалагічных даследаванняў, які-небудзь, не ведаю, Ілон Маск бы прыехаў, каб у Беларусі запускаць свае чырвоныя ракеты ў космас і каланізаваць Марс, таму што, блядь, у Беларусі падаткавы рай. Вось калі падаткавы рай той самы быў бы створаны ў Беларусі, то не было б ніякай, блядь, айці-нацыі, была б проста нармальная развітая эканоміка. Ну вось.
Прыватнай адукацыі няма хоумскулінгу, адукацыя ў задніцы. Прыватных універсітэтаў няма, ўсё, блядь, дзяржаўнае. Ну, адпаведна, блядь, адукацыя кал. Таму што за добрую адукацыю трэба плаціць, а калі людзям ніхуя не прыходзіцца плаціць, адпаведна, грошай у гэтай справе нешмат, дык хто вам будзе выкладаць-то ў выніку? Ну, вось за бясплатна вы атрымоўваеце усялякіх дзедоў, пердзедоў, якім па 83 гады, якія вам на гуманітарных кірунках будуць распавядаць пра марксізм, ленінізм, нахуй. Хаця, улічваючы, ну ладно, не будзем пра гэта, пра заходнія універсітэты. Ўсё ж такі, нават там узровень нашмат вышэй у гуманітарнай сферы. Калі вы вучыцеся на тэхнічных накірунках, на якім-небудзь IT, вам гэтыя самыя дзяды будуць распавядаць пра тое, як у Паскалі ABC код ваш пісаць. Ці яшчэ ў якой-небудзь старой залупе, я проста не айцішнік. Я не ведаю, якія там ёсць старыя мовы праграмавання. Гэта вось да нашага хлопчыка хутчэй. Пытанне было б... Ну, вось так працуе эканоміка. Хочаце дзяржаўнае, рыхтуйцеся да калу. Рыхтуйцеся да таго, што калі вы хочаце атрымаць нешта адразу і за бясплатна, то вы атрымаеце толькі лепёху, свежую кароўю лепёху прямо на свой беларускі твар камуністычны. Ну, я уже не кажу пра аборты, блядь, пра тое, што ў клініках беларускім маці прапануюць стэрылізацыю зрабіць, калі ў яе занадта шмат дзяцей. Ну, як бы... Гэта ўсё рэчы такія трывіяльныя. Паглядзіце на статыстыку абортаў у Беларусі. Зноў ж такі. Генацыд адбываецца на ўсіх узроўнях. Таму што ў дзяржаве Беларусь навука, усе інстытуты дзяржаўныя, якія існуюць, а акрамя дзяржаўных не існуе ніякіх інстытутаў. До 20-го году яшчэ можна было казаць пра нейкую самаарганізацыю насельніцтва, пра усялякія НДА, недзяржаўныя арганізацыі, пра тое, што людзі самаарганізаваліся падчас ковіду, каб дапамагаць медыкам, напрыклад. Можна было пра гэта казаць, пакуль усю гэтую грамадзянскую супольнасць не знішчыла беларуская дзяржава. Нават ахова птушак бацькаўшчыны патрапіла пад рэпрэсіі. Адпаведна, акрамя дзяржаўных інстытутаў зараз ніякіх няма. І дзяржаўныя інстытуты кожныя. Вось, напрыклад, ёсць Міністэрства культуры. Ну, гэта міністэрства, якое адказвае за вынішчэнне беларусаў на ўзроўні культуры. Ёсць Міністэрства адукацыі. Гэта міністэрства, якое засяроджанае на тым, каб здзяйсняць генацыд на ўзроўні адукацыі. Што гэта значыць? На прыкладзе культуры гэта значыць, што любы беларус павінен бачыць, калі ён культурны дзяяч, бачыць сваю будучыню выключна ў рамках РФ, у рамках расійскай мовы і расійскага бізнесу. Таго шоу-бізнесу, які там больш-менш неяк яшчэ плавае на паверхні. Калі ён навуковец, ён павінен бачыць, што расійскія універсітэты, расійскія навуковыя цэнтры лепей за беларускія. Яны могуць быць калавымі, блядь, на сусветным узроўні. Нават у параўнанні да якой-небудзь Польшчы расійская навука гэта кал. Але лепей за РБ, а ў Польшчу ты хуй паедзеш, блядь. Таму што трэба рабіць візу, а візу атрымаць цяжка. Далей, там, не ведаю, Міністэрства сельскай гаспадаркі, аховы асяроддзя, блядь, і іншая хуйня. Адзінае міністэрства, якія існуюць не для знішчэння сваіх галінаў, гэта сілавыя ўсялякія, скажам, МВД, ну, гэта МУС, Міністэрства ўнутраных справаў, КДБ, а яны існуюць, ну, для падтрымання саміх сябе, фактычна для падтрымцы ўлады. Але ўсе астатнія грамадзянскія, так бы мовіць, інстытуцыі, яны існуюць. Хаця нават беларускае Міністэрства аховы, беларуская армія, яна існуе для таго, каб не існавала беларускай арміі.
Каб, напрыклад, калі б на Беларусь напала любая з суседніх краінаў, любая з суседніх дзяржаваў, беларусы не маглі з ёй змагацца, а просто леглі, блядь, пад танкі. Таму што няма ўласнага войска, няма чым ваяваць. На гэта накіраванае Міністэрства аховы. І гэтак далей, гэтак далей. Не трэба записываць відэа па кожным з гэтых накірункаў, асабліва калі ты Максім Шабуцкі. Калі ты ніхуя ні ў чым не разумееш, ты, блядь, тупы мент былы. Сука. І мне гэты кал трэба яшчэ цэлую гадзіну неяк каментаваць. Нават камуністы ведаюць, як гэта працуе. Яцы болгар. Так. Я серб. Ну, я-то ўвогуле мадзяр. Гайдук. Беларусь гэта суп з гаўной. Ну вось вам і ўся сутнасць рыначнікаў. Дзяржава ўклалася ў стварэнне котка дзяўчынак, каб кожны скуф мог атрымаць па адной. Але не. Гэта нам не трэба, нам трэба жыдоў карміць. Так. Так. Добра, давайте працягваць прагляд ахуительного контенту. Здесь не важно, кто тут у тебя руководит государством. И поэтому это надо понимать. Державой повинен кировать Максим Шабуцкий, я лечу. Но это опять-таки, это мы говорим о каких-то там 3-5%. То есть то, что они у нас 2 раза, это уже специфика нашей страны, это специфика ценообразования. Ну, я тебе просто объяснил, чтобы ты понимал, что у нас, ну, не все беды оттуда. Министерство аховы здароўя, яно просто добивае выжыўшых. То бок, калі ты беларусы, ты дажыў да ўзросту пенсіі, то цябе неабходна як мага хутчэй захуярыць, каб ты просто перастаў існаваць. Я упэўнены, што ў пэўны момант просто пачнуць прапісваць нахуй якія-небудзь, ладно, я не хачу пра гэта думаць, якія-небудзь, не ведаю, сродкі тыпу атруты для пацукоў, для грызуноў агулам, тыпу, каб старыя людзі елі іх і адразу просто адкідваліся там жа на месцы ў кабінеце, і зграбалі такую кучку і просто на лопаце закидывали ўсіх у одну пешку. Таксама выкарыстоўваючы пенсіянераў беларускіх для растаплівання памяшканняў. Есть какие-то объективные факторы, которые на это влияют. Пакуль ты малады беларус, табе на ўсё похуй, але з цягам жыцця з'яўляюцца балячкі, з'яўляецца патрэба у якаснай медыцыне, а у цябе маецца под рукой толькі беларуская медыцына, блядь, і беларускі рынок лекаў. Упс, табе не пашанцавала. Что надо делать, да? Придется помирать. Наверное, тоже надо сказать, потому что, ну, мне не хочется быть как вот эти товарищи, которые говорят о том, что у нас все плохо, и как бы на этом тему закрывают. Что вообще надо делать вместо вот этой безумной политики? Что трэба рабіць? Трэба рабіць тую хуйню, якую ў свой час прапанаваў рабіць нават ёбаны яго ў рот Румас, які казаў, што галоўная перашкода перад інвестыцыямі ў беларускую эканоміку гэта бюракраты. Не просто бюрократия як такая, а самі бюрократы, чыноўнікі. Трэба просто звольніць у пізду ўсіх чыноўнікаў нахуй і абнізіць падаткі. Вось і ўсё. Ну просто праблема ў тым, што ў такой сістэме улада беларуская пачала развальвацца. Ёсць такое. Хаця, у прынцыпе, у сённяшніх умовах, калі ўся апазіцыйная група насельніцтва была зачышчаная, фактычна найбольш актыўныя альбо ў турме, альбо з'ехалі з краіны. Я думаю, вось рынкавыя рэформы які-небудзь нават у сённяшняй РБ яны маглі прывесці наадварот да умацавання дзяржавы. Просто Лукашенко і сілавікі яны гэтага не разумеюць. Яны тупыя, блядь, як дрова. Яны не разумеюць, па-першае, тое, што не абавязкова хуярыць усё сваё насельніцтва,
каб падавіць пратэст, дастаткова проста найбольш актыўных так мовіць дэзактываваць, і пратэст сам рассыпецца, і таму яны хуяраць ужо пяты, ну фактычна ўжо, блядь, 6-ы, і хутка будзе 7-й год сваё ўласнае насельніцтва вялікай ягонай масай, і да таго ж рэгулярна ўводзіць новыя абмежаванні, новыя падаткі, блядь, адпрацоўкі, іншую бюджэтную хуйню, на якую ніводзін чалавек бы ніколі не пайшоў. Нават калі б яму за гэта заплацілі, але гэтыя функцыі патрэбныя з пункту гледжання дзяржавы, яны павінны застацца. Нягледзячы нават на тое, што калі б яны трошачкі подспусцілі гэты ціск, трошачкі недзе там далі больш свабоды, ну не палітычнай свабоды, скажам, а просто вось, ну калі чалавек лайкнуў камент у інтэрнэце, не садзіце яго нахуй у турму. Прынамсі за гэта. За тое, што ён па-беларуску размаўляе, не садзіце яго, блядь, на бутэльку адразу. Што я нейкі бізнес хоча адкрыць, трэба даць яму такую магчымасць без бюракратыі, без высокіх падаткаў. Просто кантраляваць найбольш актыўных, скажам. І сістэма ўжо палепшылася. Я разумею, што я зараз магу выглядаць для некаторых з вас як дарацца па апазіцыйнай палітыцы для Лукашэнкі, але ў любым выпадку я просто ўпэўнены, што Лукашэнку неаднаразовыя розныя людзі па тыпу таго ж Румаса, па тыпу гэтага былога міністра замежных справаў, як яго, блядь, як звалі таго, што па афіцыйнай версіі здзейсніў суіцыд? Блядь. Нагадайце ў чаце, як звалі былога міністра замежных справаў Беларусі? Блядь, я хутчэй сам загуглю. Як замежны, блядь, ладно, по-беларуску напишем. Мабыць, ёсць артыкул і по-беларуску. Так. Зараз там нейкі Рыжанкоў. Ну добра, што не Рашкоў хаця б. Радькоў, блядь. Блядь, іх так шмат ужо змянілася, ці што? Ці я нешта не тое гляджу? Не, гэта нешта не тое, блядь. Секундачку. Блядь, ну блядь, ну вы ж ведаеце нахуй, что вы, блядь, это... МЗС. А, вось, не, Олейник был. Макей. Магчыма, які-небудзь Макей таксама Лукашэнку намагаўся патлумачыць, што, ну, блядь, ну, тыпу не абавязкова піздзіць дубінкамі ўсё сваё насельніцтва, каб яно спынілася табе пратэставаць. Але Лукашэнкі настолькі згарэла ягоная, блядь, цэлюлітная, нахуй, ракавая срака, што, ну... што пад рэпрэсіі патрапіла фактычна ўсё беларускае насельніцтва. І ўся беларуская эканоміка апынулася ў задніцы. Проста паглядзець на ўзровень інвестыцыяў у бізнес да 20-го году, да 22-го году і зараз. Не. Карацей, не хачу, каб выглядала, быццам я раю дзяржаве нейкія інструменты выкарыстоўваць, якія маглі палепшыць сітуацыю для яе ж самой.
Але нават калі б яна пачула, я ўпэўнены, што яна ўжо чула, як я сказаў, яна нічога б не зрабіла, таму што калхозныя уебаныя лічаць, што калі не даць пізды, то нічога працаваць не будзе. То бок працуе ўсё толькі тады, калі даеш пізды. Таму што яны самі па-іншаму не разумеюць. Ім калі самім не даць пізды, яны не перастануць драчыць, блядь, дома і красці грошы, замест таго, каб адэкватна кіраваць краінай. Такая хуйня. Политики импортозамещения, я тебе скажу, что надо делать. Есть единственный только алгоритм выхода из этой ситуации. Поскольку у нас маленький рынок, ну, понимаешь, специфика Беларуси в чем? Хорошо это плохо, мы это не будем сейчас трогать эту тему. У нас открыты ворота в 150-миллионную Россию. Что это значит? Это значит, что у нас есть выход на этот рынок, и поэтому единственный здравый компромисс, ну, здравый смысл подсказывает, да, о том, что нам надо на территории Беларуси не вот этим, блядь, импортозамещением заниматься, а локализовывать иностранные предприятия, привлекать людей, чтобы они здесь свои товары. Так. Как это делать? І робіцца гэта адным, блядь, спосабам, толькі выключна. Ствараеш падаткавы рай у сваёй краіне і праводзіш актыўную замежную палітыку, даводзіш усім сваім суседзям і замежным партнерам, што твоя краіна стабільная, адэкватная, блядь, што там не затрымліваюць кожны дзень людзей за тое, што яны проста, блядь, анекдот пра Лукашэнку распавялі, ці схадзілі ў які-небудзь касцёл, памаліліся па-польску. Не дай Боже, каб яны па-беларуску размаўлялі кожны дзень. Трэба вось такія ўмовы для бізнесу. Каб бізнес адчуваў, што будзе стабільная эканоміка ў тым сэнсе, што дзяржава не будзе яму перашкаджаць весці сваю справу. Але, ну, вось Цапкала хацеў, каб Лукашенко зрабіўся такім беларускім Лі Куан Ю, блядь, аўтарытарная мадэрнізацыя, ўся хуйня. У выніку прывёў да ўлады ёбанага калхазана, нахуй. Без адукацыі. З адукацыі настаўніка, што фактычна не з'яўляецца адукацыяй, нахуй. Ні ў якім выглядзе, абсалютна, ні пад якім пунктам гледжання настаўніцкая адукацыя. Ён вучыўся яшчэ, блядь, у Магілёўскім дзяржаўным універсітэце. Імя Францыск Скарыны гэта гомельскі. А Магілёўскі, я не памятаю імя каго. Можете зноў ж такі ў чаце нагадаць. Альбо ў каментарах, магчыма. Я, дарэчы, заўважыў, што шмат людзей, часамі нават больш, чым на саміх стрымах, глядзіць запісы стрымоў пасля трансляцыяў. Вы можете ў каменты напісаць таксама, гэта як мага добра вітаецца з майго боку. Ну, акрамя тых выпадкаў, калі для вас проста небяспечна пісаць каментары. Не трэба вам гэта тлумачыць, вы ўсё і так разумееце. Дзе трэба пісаць, а дзе не трэба. І з якіх аккаунтаў. Вось. Ну, вось ён беларускі Лі Куан Ю. Ахуенную эканоміку развіў. Проста уліў вельмі шмат грошай у стратнае прадпрыемства. У тым ліку добра, што частка з гэтых грошаў проста была расейскімі. У гэтым сэнсе я магу пахваліць палітыку Лукашэнкі, таму што ён дадумаўся да таго, каб проста свае стратныя прадпрыемства аплочваць з кішэні расійскіх чынушаў і Пуціна і ягоных прыбліжаных сілавікоў, алігархаў. Гэта сапраўды геніяльна. Праблема толькі ў тым, што стратныя прадпрыемствы яны засталіся, яны не былі мадэрнізаваныя, а новых не з'явілася праз тое, што ніхто не разглядаў беларускі эканамічны клімат як стабільны, як варты ўвагі. А грошы яны любяць цішыню, яны любяць стабільнасць, яны любяць пастаянства. У Беларусі ніякага пастаянства няма, нахуй, таму што пастаянна, блядь, дзяржава засоўвае свае пальцы ў анусы грамадзянам.
Беларусы гэта такая нацыя, ведаеце, я недавно зразумеў, што магчыма мы з'яўляемся найбольш інтэлектуальнымі славянамі, ну калі паглядзець статыстыкі по IQ, напрыклад, беларусы заўсёды ў топе, мы з'яўляемся настолькі высокаінтэлектуальнымі проста праз тое, што мы прывучыліся жыць з фігай у кішэні. То бок кожны беларус, ён ведае гістарычна, што ўсе яго вакол наёбваюць, і ён наёбвае ў адказ. То бок беларус цудоўна ведае, што дзяржава яго наябе. Нават пры існаванні ўласнай валюты ніхто не трымае грошы ў беларускіх рублях. Усе трымаюць грошы ў далярах і еўра. У асноўным у далярах. Людзі, напрыклад, такія кватэры здаюць часта ў Беларусі, яны не звяртаюцца да нейкіх агенцтваў, не рэгіструюць сваю дзейнасць, яны проста, здаюць кватэры людзям, якіх яны лічаць адэкватнымі, якія не пойдуць, скажем, у міліцыю, каб напісаць заяву. Альбо гэта падвязаныя нейкія людзі з дзяржавы, якія ўсё роўна нідзе не рэгіструюць сваю дзейнасць. І правільна робяць. Вось. Беларусы гэта нацыя хітрадупых. Гэта проста наша эвалюцыйная стратэгія. Гэта тое, праз што нашым бабулям і дзядулям, нашым бацькам атрымалася выжыць, у прынцыпе, на гэтай тэрыторыі, на якой не проста дзяржаўны быў прыгнёт праз некалькі стагоддзяў, дык яшчэ і дзяржава была не адна. І ніводная з гэтых дзяржаваў, акрамя хіба што часткова польскай, не ставіўся да беларусаў як да людзей. Вось мы і навучыліся. Я ўжо не памятаю, да чаго я пачаў пра гэта распавядаць, але похуй. Імя Івана Пэслова павінна быць, ну, хутчэй за ўсё так, нацыя хітрадупых гояў. Ну так. То бок, канешне, беларусы гоі самі па сабе, яны даюць сябе грэць. Але улічваючы тое, што не тое, каб рэалістычна, каб яны прама ўсе ўзялі і з'ебаліся, растварыліся па ўсім свеце, тыя беларусы, якія застаюцца, яны досыць адаптаваныя менавіта да той сістэмы, у якой яны жывуць. Ведаеце, часамі быць гоем, якога наёбваюць, лепей, чым прыкідвацца гоем. Таму што гэтую ролю немагчыма гуляць так дасканала, як гуляюць яе беларусы. То бок любы чалавек у Беларусі, які сапраўды зразумеў бы, што сістэма яго грэе, і як яна яго грэе, ён бы пачаў рабіць памылкі. То бок ён бы пачаў прывабліваць да сябе ўвагу дзяржавы. Проста праз нейкія свае неасцярожныя дзеянні, неасцярожныя выказванні. Лепей быць дурашком. Дурашком, але хітрадупым дурашком. Такім, які трымае ўсе накапленні ў далярах, але пры гэтым асабліва нідзе не свеціцца, нічога там не думае сабе, ходзіць на рыбалку, аддае дзяцей у школу і ў сад, і ўсё, і асабліва ні пра што больш не клапоціцца. Гэта вось стратэгія выжывання беларусаў. Так яны будуць табе казаць пра тое, што ахуенна, Лукашенко нахуй, а затое няма вайны, стабільнасць нахуй, а паглядзіце на Еўропу, нахуй, паглядзіце на Украіну, ёпта, У нас, прынамсі, няма вайны. Але потым глядзіш на тое, што яны робяць, дзяцей сваіх аддаюць вельмі многія вучыцца ў польскія універсітэты, грошы свае трымаюць у далярах, падаткаў не плоцяць, у тых момантах, у якіх гэта магчыма рабіць. На закупы ездзяць зноў ж такі ў тую Польшчу, лекі купляюць у замежных краінах. То бок карыстаюцца сваім геаграфічным палажэннем, і на ўзроўні дзеянняў акурат бачна, наколькі моцна беларусы давяраюць дзяржаве. Ёсць, канешне, і такія, якіх можна грэць бясконца, якія накапленні, трымаюць у беларускіх рублях, і Лукашэнку падтрымліваюць, і ваяваць гатовыя за яго. Дастаткова беларускіх гояў і такога кшталту.
Але мне здаецца, іх дакладна менш за палову, магчыма, нават менш за 30% ад усяго насельніцтва. То бок такія беларусы, якія рэальна прямо вераць ва ўсю гэтую, ва ўвесь гэты беларускі копіум, іх не так шмат. Асноўная маса беларусаў, яна цудоўна разумее, у якой краіне жыве. У тым ліку праз гэта, скажам, беларусы перасталі там нейкай апазіцыйнай дзейнасцю цікавіцца, перасталі выходзіць на пратэсты, перасталі глядзець контент апазіцыйны і нават перасталі нават унутрана неяк імпліцытна падтрымліваць апазіцыю, таму што яны зразумелі, магчыма, у кои-то векі, нахуй, што задача апазіцыі праз усе гэтыя гады было тое, каб вывесці людзей на вуліцы бессэнсоўна. Яны там пастаялі, атрымалі дубінкай па срацы і селі на 10 год у турму. Вось людзям такой будучыні не хочацца. Яны сядзяць па дамах і правільна робяць, блядь. Яшчэ лепей, калі яны з'язджаюць з Беларусі, альбо, ну, прынамсі, забяспечваюць выезд сваіх дзяцей. Робячы гэта моўчкі. Ходзячы на працу, так, выслухоўваючы тое, як ахуенна, блядь, усё. Зараз дзяржава нам зробіць шпіталі, зараз мы ад маршрутак, блядь, адмовімся на карысці грамадскага транспарту, зараз нахуй рэформа адукацыі, зараз тое, сёе, блядь, адмовімся ад цэнтралізаванага тэставання, ўсё будзе заебіць, блядь. Але дзяцей сваіх ужо ў школе цяпер, пасля таго, як скасавалі, скажам, адсрочку, адтэрміноўку ад арміі, другую, то бок калі можна было паступіць ва універсітэт, потым паступіць у магістратуру яшчэ, потым у аспірантуру, там неяк хуё-маё можна было праціснуцца, і ў выніку не служыць у арміі, калі ты таленавіты чалавек. Цяпер ніхуя. Ну, блядь, магчыма, і першую адтэрміноўку скасуюць, і пасля школы маладыя беларускія хлопцы будуць ісці проста ў армію. Ну, значыць, беларусы будуць рыхтаваць сваіх дзяцей да таго, каб яны з'язджалі, каб яны вывучалі замежныя мовы яшчэ ў школе, з'язджалі ў Польшчу тую ж самую ці іншую якую-небудзь славянскую краіну. Ну, у Чэхію зараз асабліва не з'едзеш. Можна з'ехаць паспрабаваць у Злучаныя Штаты, асабліва калі да гэтага грунтоўна рыхтавацца, вось самага дзяцінства, рыхтаваць дзіцяці да таго, што яно з'едзе ў Амерыку. Гэта цалкам верагодна. Гэта рэалістычна. Я ўсіх, калі мяне глядзяць нейкія бацькі альбо дзеці бацькоў, так бы мовіць, я проста хачу вас да гэтай думкі схіліць, проста хаця б падумаць над тым, што чым раней вы будзеце рыхтавацца да эміграцыі, тым лепей складзецца зараз вашае жыццё. Калі вы малады беларус, альбо вы бацькі маладых беларусаў, жывучыя ў самой РБ. Я зноў забыў, на што я, у прынцыпе, з самага пачатку адпавядаў пра нацыю гояў. Так. Гоі, гэта ёсць такое, гоі ёсць, але, ну, слухайце, нават сярод габрэйскай нацыі ёсць гоі. То бок, ну, габрэя ўсё ж такі так ці іначай грэя ўласная дзяржава, правільна? А беларусы, яны такія ж. Беларусы дазваляюць сваёй уласнай дзяржаве сябе грэць і здзяйсняць над сабой генацыд, але трымаюць фігу ў кішэні і падкладаюць саломку для сваіх дзяцей. Настолькі, наколькі гэта магчыма. Вітаю, Сергей Блядзец. Прывітанне. Мы глядзім Шабуцкага, абмяркоўваем беларускую эканоміку, адукацыю, карацей, беларускую дзяржаву і дзяржаўныя інстытуты. І рынок, і хітрадупасць беларусаў. Кент. Иностранные сигареты. Наглядно, я тебе объясню, вот лучше всего. Читаем: изготовитель ОАО Гродненская табачная фабрика Неман. Вот это производит Неман. А теперь читаем с другой стороны.
Так, изготовлено по лицензии и под контролем British American Tobacco. Вот то же самое надо сделать с лекарствами. Сюда дать возможность этим людям делать производство. Причем... Так, а як гэта трэба зрабіць? Што мы робім з падаткамі, каб эканоміка расла? Што мы робім з падаткамі, каб інвестыцыі уплывалі, плылі в нашу экономику? Ну-ка, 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 ну-ка. Производство не только лекарств, производство высокотехнологических, Блять, любая вытворчасць. Давай, скажи гэта просто. и биотехнологических субстанций. Можешь X2 зрабіць? Не могу. Потому что, блядь, X2 можа ставіць толькі чалавек, які гэта замовіў. То бок, калі зараз у чаце аб'явіцца USLS, які скажа, што я магу гэта глядзець на X2, то я паставлю на X2. Але наколькі я магу судзіць, USLS зараз у чаце няма. Единственное, что тут надо... Поднять податки. Правильно. Момент здесь нужен, конечно, экологический. Поднять податки и адразу яшчэ спусціць штаны. А ко вы готовы ўсё роўна не глядзець? Ну и что? Ён же заплатил. Магчыма, ён будзе глядзець у записи. Контроль, потому что не хочется страна лесов и озер. Ты не пиздей, блядь. Гэты відос замовілі за грошы, калі што. 10 доляраў мне заплатілі, каб я глядзеў 100 хвілінаў шабухі. У вашых сілах альбо зрабіць скіп відосу, альбо замовіць нешта па другой хаця б чарзе. Мы зараз у першай. Да, превращать там в экологическую... Гэта зварот зараз не толькі да цябе. Ты-то похуй, можаш не данаціць. Зварот да ўсіх іншых людзей, якія глядзяць зараз стрым. Катастрофу. Но, понимаешь, это все, если руководитель... Шабуха зараз вяшчае з вашай маўклівай згоды ён вяшчае. Толькі вашая маўклівая згода прыводзіць да таго, што мы зараз абмяркоўваем не нейкія цікавыя інтэлектуальныя канцэпцыі, не рофлем з нейкіх мемаў інтэрнэтных нядаўніх, не абмяркоўваем актуальную палітыку, навуку, культуру. Мы, блядь, сядзім, слухаем лысага скуфа. Гэта ўсё вашая адказнасць. Прабачце. Не дебил страной, это все можно сделать. Ну как делать? А как это в Европе делают? Нормальные санпины, нормальные жесткие требования, нормальный контроль. Что производитель знал, что если он тебя в нем, он, блядь, сольет там 2 цистерны с отходом. Гэта-то тут пры чым? Мы толькі што размаўлялі аб тым, як нам прывабіць замежныя карпорацыі, каб яны стваралі вытворчасці на нашай тэрыторыі. Якім чынам жорсткія рэгуляцыі санэпідэнстанцыі нам дазваляюць гэта зрабіць. Секундачку. Давай, мабыць, падаткі, мабыць, нешта з падаткамі трэба зрабіць. Ну, Максімушка, ну я разумею, што ты рэвалюцыянер. Для рэвалюцыі шмат мазгоў не трэба. Ну хаця б, столечки, но все ж таки IQ там высокое у белорусов. Хуё моё, ну. Выборка, конечно, блядь, я ебал. За это просто 20 лет получит и конфискацию. Когда он будет это знать, поверь, будет это все... Сядзім терпім, як і заўсёды, ў прынцыпе. Ну, сядзім терпім, сядзім, пярдзім, блядь, терпім чарговую лысую залупу на экране. Эти процессы, там, рециклирование, производства, это будет все работать. Есть нечто такое, ведаеце, экзистэнцыяльнае ў тым, што усе жыхары былога Савецкага Саюза схільныя регулярно прислухоўвацца да нейкіх лысых скуфанаў, блядь. Габлач, Клім Жукаў, Гордон, блядь. Вось цяпер Максім Шабуцкі. Гэта тэндэнцыя, якая на нешта павінна нам намекаць. Эти переработки, там безотходное производство, все это будет работать. Это единственный момент. С одной стороны, да, как бы я логику понимаю импортозамещения вот этого. Ну, мы выкидываем иностранную таблеточку и производим белорусскую. Ну, понимаешь, во-первых, это цена для народа, какая цена. А во-вторых, опять-таки, вот эти все производства иностранные, но опять-таки пойми, что это опять-таки налоги, это рабочие места, это, ну, это все равно нивелирует вот эти финансовые, да, потоки. Почекайте, он сказал про податки нечто? Это цена для народа, какая цена. А во-вторых, опять-таки, вот эти все производства иностранные, но опять-таки пойми, что
Это опять-таки налоги, это рабочие места, это... А з падаткамі, вось ты сказаў пра падаткі, што з імі трэба зрабіць? Налогі, по-твойму, вось по ментаўскому, налогі нахуй. Што з налогамі? Ну, это все равно нивелирует вот эти финансовые, да, потоки в какой-то степени. А еще... Так, ну спачатку трэба іх неяк прывабіць у сваю эканоміку, каб ім было цікава тут зарабляць грошы. Ты думаеш, гэта працуе просто так, што беларускае чыноўніцтва не пускае да сябе гэтыя інвестыцыі? Яны, мабыць, і былі б радыя таму, каб сапраўды вялікія фармацэўтычныя кампаніі ўлівалі шмат грошай у эканоміку Беларусі. Праблема ў тым, што ніводная фармацэўтычная кампанія, блядь, у здаровым глуздзе не пачне такім займацца. Таму што, блядь, высокія падаткі. Нават у Еўропе ўжо высокія падаткі. Нахуя ім яшчэ Беларусь? Ну камон. Тым больш, што Беларусь у пэўны момант проста не можа ўзяць і нацыяналізаваць усе гэтыя прадпрыемствы. Просто таму, што некаму мача ў галаву стукне. Таму што, блядь, гэта Беларусь. Беларусы, народ моцны, змаглі цярпець 200 год, зможам і яшчэ гадзінку. Так, я згодны. Але вы павінны памятаць, што добрыя гоі плоцяць падаткі. І вы яшчэ не заплацілі свае. Таму спасылачкі ў апісанні, донаты, Donation Alerts, Streamlabs, Tribute, усё для вас гатова. Блять, я збіраўся яшчэ падлучыць да сваіх стрымоў данацілкі ў крыпце, але я гэтага не зрабіў. Таму што я лянотная дупа. Еще один момент, самый главный, это фактор контроля. Когда у тебя, понимаешь, ты попробуй эту таможню, да, когда у тебя эти потоки идут, ты попробуй там все проконтролировать. Шабуха насамрэч кажа пра тое, што бачыў у 90-х нулявых, калі не давалі набыць замежнаму бізнесу развальваючыяся прадпрыемствы. Магчыма, я цалкам дапускаю, што у прынцыпе нават зараз частку інвестыцыяў замежных у Беларусь просто не пускаюць, таму што ну, блядь, гэта нейкія заморскія буржуі, якія прыйдуць купляць нашу нерухомасць, каб яе нішчыць. Ну, вядома, просто мысленне камуніста, яна заўсёды працуе так. То бок нельга дазволіць прадаваць нашыя, скажам, нейкія недры зямельныя, нашыя рэсурсы, таму што гэта, блядь, піндосы прыйдуць, усё разваруюць і скрадуць нашыя, блядь, драгацэнныя рэсурсы. Таму хай яны проста ляжаць нахуй мёрцевым грузам на нашай зямлі, але нашая, пры гэтым нашая. Вось як пра Зяленскага казалі, што першы прэзідэнт, які не прадаў свае рэсурсы піндосам. Вось так мысляць камуністы і саўкі, у прынцыпе, ўсіх масцей. Яны лічаць, што калі прыходзіць замежнік, альбо, у прынцыпе, прыватны бізнес, у тую галіну, якую раней кантралявала дзяржава, ён робіць гэта выключна для таго, каб купіць нейкае прадпрыемства і знішчыць яго нахуй і ў пізду разваліць, блядь. Таму што ён буржуй, блядь, скаціна нахуй, кулак. Вось, з буржуазнай мараллю антыпралетарскай. Ягонай прыродзе знішчаць. І толькі пралетарская дзяржава здольная на нейкую сазідальніцкую дзейнасць у гэтым кірунку. То бок нельга прадаваць нейкія гістарычныя будынкі, якія развальваюцца, блядь, стаяць, гніюць. Нельга прадаваць прадпрыемствы стратныя, нельга прыватызаваць медыцыну, адукацыю. Хай яно ўсё стаіць, хай яно ўсё будзе гаўном, хай яно будзе стратным, блядь, нікому не патрэбным, зато нашым. Ой, блядь. Ой, пачынаю, блядь, просто рубаху рваць на сабе. Я не буду гэтую рваць, нягледзячы на тое, што яна купленая ў секондзе. Мне яна падабаецца. Правильно, США хоча спіздзіць нашу рэчаскую нафту. Так. Пакуль нельга данаціць у крыпце пажадана манеру, будзеш таксама цярпець. Ну, паходу. Я ж таксама беларус, ёпта, вы павінны разумець. Дык хіба ж можна ў крыпце
У мяне няма крыптовых данацілак. Ну, калі мы не кажам пра атрыб'ют. У атрыб'ют можна данаціць криптой, наколькі я ведаю. То бок, калі вы не ведалі, у Тэлеграме можна купляць крыпту, можна купляць тоны, можна купляць біткі і іншыя крыптавалюты. І адпаведна, наколькі я ведаю, іх можна і данаціць таксама. Таму ўсіх запрашаю у Трибьют, там можна гэтым займацца. Калі нельга, то паспрабую ў бліжэйшы час таксама падрубіць і крыптаданацілкі. Просто трэба гэтым заняцца, сесці. Там толькі тон праз бата ў Тэлеграме, а тоны Тэлеграм канторскія. Да ўсё канторскае, разумееш, у гэтым жыцці не існуе ніводнай сферы, ніводнага аспекту, які не быў бы кантраляваны канторай, так ці іначай. Прадаваць можна будынкі, якія развальваюцца. Сэнсу няма набываць, бо нельга з імі нічога рабіць, акрамя таго, каб зрабіць музей. Да любыя будынкі можна прадаваць, разумееш? Любыя гістарычныя будынкі можна ўзяць, распрадаць нахуй. Маё меркаванне асабістае. Нават у гістарычным цэнтры. Просто бярэш, калі дзяржава, ну, дзяржава, ў прынцыпе, гэтым займацца не павінна, калі мы кажам пра дзяржаву на ўзроўні рэспубліканскім такім, на найвышэйшым узроўні. Дзяржава, якая павінна займацца, на мой густ, толькі вайной і замежнай палітыкай. Ну, вайна — гэта фактычна частка замежнай палітыкі. Адпаведна, дзяржава у такім высокім сэнсе павінна займацца толькі знешняй палітыкай. А ўнутранымі справамі павінны займацца прыватныя ўладальнікі, бізнес, вось прадпрымальнікі і лакальныя дзяржаўныя установы, вось усялякія муніцыпалітэты. То бок, калі муніцыпалітэту не аплочваецца рабіць пастаянны ремонт, блядь, аднаўляць гэтыя будынкі, ён можа іх проста прадаць нахуй. Вось. То бок, вось палякі ўсё думаюць, што ім зрабіць з палацам культуры і навукі. Ёсць людзі, якія лічаць, што гэты будынак трэба знесці, таму што гэта савецкая спадчына, сталінская. Таму што Сталін проста ўзяў і, ну, рукамі сваіх архітэктараў пабудаваў палякам у цэнтры Варшавы, блядь, сталінскую высотку сваю ебаную, якіх, здаецца, 7 штук яшчэ ёсць у Маскве, паказваючы такім чынам дружбу народаў. А іншыя думаюць, што, блядь, гэта ахуенна, помнік архітэктуры, наша гісторыя, гэта, блядь, база, нельга адмаўляцца ад уласнай гісторыі, трэба было і помнікі Леніну пакінуць, все заебісь, вось, павінна застацца. А я лічу, што трэба проста ўзяць і прадаць гэтую хуйню. За вялікія грошы, вядома, але прадаць. І хай ўжо прыватны ўладальнік робіць з гэтым будынкам усё, што яму проста прыйдзе ў галаву. Можа знесці ў пізду, калі яму не падабаецца, бо ён грошы заплаціў, блядь, за гэта ягоная ўласнасць. Не падабаецца яму, ён можа знесці гэты кал, блядь, савецкі і пабудаваць на ягоным месцы нешта прыгожае, нешта эстэтычнае. Не тое, што там недавно пабудавалі, блядь, я маю на ўвазе музей сучаснай культуры і мастацтва. Ці проста мастацтва. А сапраўды не ведаю. Можна нават не будынак, можна парк, блядь, сквер добры там пабудаваць у цэнтры гораду. Чаму б і не? За свае грошы, калі ласка. Альбо наадварот, ён захоча захаваць гэты будынак, таму што ён, блядь, нейкі эксцэнтрычны савок. Які-небудзь посткамуніст польскі, які навараваў грошы і хоча купіць гэты будынак, каб зрабіць там музей, не ведаю, спальнай пакоі сваёй бабулі. Ну вось хай робіць там, блядь, цалковую нейкую хуйню унутры. Альбо, не ведаю, казино там можна адкрыць, блядь, прадаваць кебабы, што заўгодна, мне насраць. Галоўнае, каб гэта проста ўзялі і купілі. Горад павінен быць жывы. Ну вось.
А ў Беларусі існуе велізарная частка гістарычнай спадчыны, якую, напрыклад, там той жа Зянон Пазняк, напрыклад, прапануе ўсё адбудоўваць, нават тую, якая ўжо была знішчаная, і там просто пустое поле стаіць. Зянон Пазняк прапануе марнаваць грошы падатчыкаў на тое, каб адбудоўваць гістарычную спадчыну, адбудоўваць замкі, палацы, ствараць там музеі, гатэлі і так далей. Я лічу, што гэта марнатраўства, што гэта недальнабачная палітыка, ніякай адбудовы гістарычных будынкаў Беларусь займацца не павінна. Трэба проста даць свабоду прыватным нейкім проста асобным бізнесоўцам, асобным заможным людзям набываць гэтую ўласнасць. Так, секунду. Набываць гэтую ўласнасць і распараджацца ёй так, як ім таго захочацца. Такс. То бок, калі вам падабаецца плаціць падаткі на беларускае адраджэнне ахуительнае у выглядзе палацаў, замкаў, якія проста павінны стаяць для прыгажосці і нагадваць беларусам аб тым, што яны вялікая еўрапейская нацыя. Калі ласка, блядь, зарабляйце грошы і рабіцеся мецэнатамі. Купляйце самі гэтыя замкі, гэтыя палацы, адбудоўвайце іх і ў выніку, не ведаю, рабіце з іх альбо ўласныя рэзідэнцыі, альбо адчыняйце іх для публічнага карыстання. Усё будзе ў вашых руках у гэтай сітуацыі. А дзяржаве беларускай ва ўмовах, я ў іх не веру асабліва, але ва ўмовах, скажам, якой-небудзь змены ўлады, больш спрыяльны рэжым, допустим, прыходзіць пасля Лукашэнкі. Я не лічу, што так будзе, я лічу, што Беларусь просто ражка да сябе далучыць, але допустим, што сапраўды нейкая ліберальная ўлада прыйдзе на змену Лукашэнку. У яе будуць задачы досыць канкрэтныя і тэрміновыя: рэформы судовай сістэмы, ілюстрацыі, войска уласная, падрыхтоўка войска, абароны. Не ведаю, магчыма, якая-небудзь рэформа канстытуцыі, увядзенне вайсковага стану і так далей. Карацей, асобная тэма для размовы. Дакладна, у дзяржавы проста не застанецца грошай для таго, каб, блядь, адбудоўваць нахуй ёбаныя замкі і палацы. То бок, па-першае, трэба падаткі абнізіць, трэба даць свабоду яшчэ на зброю. Проста як я бачу, напрыклад, армію Беларусі будучыні, гэта прафесійнае войска без тэрміновага прызыву абавязковага ў армію і ўзброенае насельніцтва, таму што гэта ідэальны варыянт для беднай краіны, такой як Беларусь. То бок, мы робім нізкія падаткі, каб развіваліся бізнесы, каб яны маглі адчуваць сябе вольна, каб яны маглі развівацца, каб маладыя усялякія бізнесы ствараліся, якія б закрывалі тыя нішы, якія зараз у Беларусі нават часамі не існуюць, каб канкурэнцыя існавала і так далей. І каб грошы заставаліся ў руках людзей, на якія вось гэтыя самыя грошы яны маглі б набываць сабе зброю. Таму што ў дзяржавы беларускай вось тыя падаткі, якія мінімальна яна будзе збіраць, ёй прыйдзецца іх пускаць проста на войска, блядь. На войска, таму што войска ў дупе, а у нас сусед нахуй, 140 мільёнаў чурбаноў і оркаў. Самі разумееце. Лі Куан Ю, напрыклад, калі прыйшоў да ўлады,
Вось, спачатку выдаваў сябе за камуніста, потым сказаў, што ўсіх камуністаў мы будзем ебаць у сраку і забіваць на месцы. Вось, ён першае, чым заняўся, гэта проста паехаў у Великабрытанію, устаў на калені і пачаў прасіць, каб яны не выводзілі свае войскі з тэрыторыі Сінгапуру, таму што баяўся, што Сінгапур прыйдзе раз'ёбваць Малайзія ці якая-небудзь яшчэ суседняя краіна, які-небудзь Кітай. І паралельна проста задніцу сабе разрываў, каб стварыць уласнае сінгапурскае войска. Гэта проста першае, аб чым павінна задумацца маладая незалежная дзяржава. У яе не будзе грошаў на тое, каб забяспечваць бясплатную адукацыю, забяспечваць агульны прызыў у войска нейкіх бамжэй, блядь, якому кожнаму трэба яшчэ час выдзеліць, вылучыць пэўны час, каб яго навучыць, блядь, хаця б з нейкай пукалкі прымітыўнай страляць, капаць гэтыя акопы сраныя, то бок больш часу і грошай будзе змарнаванае на тое, каб падрыхтаваць бамжэй усялякіх, чым калі мы створым прафесійнае войска і дадзім людзям свабоду набываць зброю. Прычым я лічу, што трэба дазволіць нават military grade weapon. Это я вось недавно абмяркоўваў з кімсьці дамову гэту, якую Трамп выкаціў па Украіне, ну, па вайне Расіі супраць Украіны, што там вось ёсць, напрыклад, абмежаванне па войску 600 000. Окей, у прынцыпе, можна прыняць гэты пункт з умовай таго, што Украіне трэба ўводзіць максімальную лібералізацыю зброі. Не тое, што там, вось як у Польшчы прадаецца порахавая зброя, усялякія рэвальверы, блядь, 19 стагоддзя без дазволу, і толькі імі карыстацца нельга. Трэба максімальная лібералізацыя зброі, блядь, каб кожны уебан мог прыйсці ў краму і купіць сабе ствол, нахуй, просто базуку ёбаную, ракетніцу, агнемёт, кулемёт, нахуй, танк, блядь, верталёт, просто абсолютно любую хуйню. Ёсць які-небудзь алігарх з тых, якіх яшчэ не пасадзілі ва ўкраіне, які хоча сабе набыць танк, нахуй. Хай набывае сабе танк, блядь, таму што украінскае войска могуць абмежаваць, і больш за тое у Украіны просто грошай не будзе. То бок там створаныя ўсялякія праекты па аднаўленню Украіны, але ёсць у мяне падазрэнні такія, што гэтыя грошы яны у войску украінскім могуць апынуцца толькі праз хітрадупасць саміх украінцаў, калі яны спіздзяць гэтыя грошы і проста перанакіруюць іх у войска. Але не факт, што так адбудзецца. Зусім не факт. Хутчэй я б менавіта што ставіў на тое, што насельніцтва Украіны, якому не прывыкаць, магло б карыстацца лібералізацыяй набыцця зброі, лібералізацыяй збройнага рынку. Тое ж самае, я лічу, трэба зрабіць у Беларусі у выпадку нейкіх умоўных пераменаў, таму што проста не хопіць грошай ні на што, блядь. Грошай можа хапіць у кароткай перспектыве толькі на прафесійнае войска. Усё астатняе павінна быць скінутае на плечы звычайных грамадзянаў, звычайных інвестараў і, ну, то бок з боку дзяржавы павінна быць проста абяцанне, што мы не будзем вас чапаць. Толькі тады існуе нейкая, зноў ж такі, не тое, каб вялікая, але прынамсі нейкая верагоднасць таго, што Беларусь, маладая Беларусь, сапраўдная нацыянальная, будзе ў стане абараняцца ад расійскай агрэсіі. Дык я пра тое, што ў РБ іх можна прадаваць прося, ніхуя нельга з імі рабіць, таму яны нікому не патрэбныя. Ну, у Беларусі, ў прынцыпе, немагчыма зямлю купіць. То бок, ну, купіш ты будынак, а зямля пад гэтым будынкам яна будзе належаць дзяржаве. То бок ты можаш максімум арендаваць зямлю. У гэтым таксама ёсць праблемка. Ніхто не будзе набываць, ніхто не будзе інвеставаць у беларускую эканоміку, ніхто не будзе набываць тут нерухомасць масава, ніхто не будзе пераносіць свае прадпрыемствы ці там нейкія філіі, калі зямлю нельга купіць. То бок, што гэта за абсурд, блядь? Ну, мы паарендуем некалькі год зямлю на гэтай тэрыторыі, а потым вы нас нацыяналізуеце і выпіздзіце. А нахуя нам старацца-то тады?
паглядзіце на які-небудзь Макдональдс. Ну, про Макдональдс можна сказаць, што ён сам выйшаў, хаця ў выпадку з Беларусю я не ўпэўнены, наколькі гэта актуальна. З Расіі Макдональдс выйшаў сам, по-мойму. У Беларусі я не ўпэўнены. А ты б купіў помнік Леніну, калі б мог? Ну, каб яго знішчыць, канешне. А вот в Украіне... Слухай, тыя абмежаванні, якія былі ў пошнім... Кірыл бледны, залagінься. У пошнім праекце... Пошнія молі. Для Украіны гэта па сутнасці абмежаванне. Ніхто не будзе трымаць мільённую армію ў сірны час. Ну, там не мільённая, там 600 тысяч усё ж такі. Гэта 400 тысяч розніцы, па-першае. Па-другое, а што калі Рашка нападзе? Тыпу, Украіне ўсё яшчэ трэба будзе прытрымлівацца гэтай дамоўленасці пра 600 тысяч. Ці як гэта павінна працаваць. То бок, у прынцыпе, я згодны, што можна, што 600 тысяч гэта дохуя, што 600 тысяч прафесійнага войска, добра улаштаванага, з добрай зброяй, з самалётамі, з дронамі. Гэта моцная сіла, але нешта мне падказвае, што гэта можа быць выкарыстана супраць Украіны ў вайсковы час таксама. Але, акрамя таго, допустим, нават, што гэта ахуительны пункт, і што я ніяк не абмяжоўваю Украіну, ва Украіне жыве зараз каля, 25 мільёнаў чалавек. У Расіі жыве 140 мільёнаў. Ім по-любому трэба арыентавацца на ўзброенае насельніцтва. Просто трэба, не проста дазволіць ствараць, не проста дазволіць купляць зброю, трэба дазволіць ствараць уласныя парамілітарныя арганізацыі. То бок, канешне, спецслужбы павінны кантраляваць, каб Расія не стварала свае якія-небудзь групы Гіркіна і іншых уебанаў, расійскіх тэрарыстаў, але павінна быць лібералізацыя, у тым ліку усялякіх парамілітарных арганізацыяў, якія будуць бегаць па лясах, капаць уласныя бункеры нахуй і рыхтавацца да зомбі-апакаліпсісу. Вось увогуле, я лічу, павінна быць прапаганда проста на ўсіх узроўнях ва ўкраіне будучыні, у постваеннай Украіне, тыпу, рыхтуйся да апакаліпсісу. Апакаліпсіс сёння, просто цэлыя білборды павінны вісець на кожным куце, каб людзі жылі з думкай пра тое, чтоб нахуй заўтра метэарыт спадзе на Украіну і рыхтаваліся да вайны нахуй жорстка. Просто на сваім асабістым узроўні. Сырны час, сука, да абасраная сунь-суньгаўская клавіатура. Але сырны час гучыць як камуніст. Так. Ну, гэты самы падзалупны сырок. Маянез, а ты глядзіш новы модны серыял пра Пеннівайза? Не, я толькі мемы чуў пра Пеннівайза, і што чорныя мамкі смокчуць як Пеннівайз, я ведаю. А што за серыял, я не ебу. Я чуў пра серыял Stranger Things, 5-й сезон, але праблема заключаецца ў тым, што я не глядзеў ніводны з папярэдніх сезонаў, і я не ведаю, наколькі актуальна укатвацца з 5-га. Магчыма, трэба змарнаваць частку свайго жыцця на прагляд папярэдніх эпізодаў. У мяне пакуль што рукі не дайшлі. Яшчэ, дарэчы, выходзіць нейкі серыял зараз з галоўнай гераіні, якая яшчэ здымалася ў серыяле Better Call Saul. Не памятаю. Кім Векслер, па-мойму, яе імя. Серыял новы з ёй пачаў выходзіць, але там першы сезон толькі пачаўся, і апошняя серыя, апошні эпізод выйдзе недзе ў канцы снежня. І, магчыма, я пагляджу ў канцы снежня адразу увесь сезон. Просто каб не ебацца, я не люблю. Я калі пачынаю глядзець серыял,
А серыі новыя, блядь, не выходзяць. Я вельмі шмат часу марную на усялякую хуйню. Па-першае, ты чакаеш, пастаянна думаеш пра гэты серыял, табе цікава. Калі серыял добры, то бок я баюся просто, што гэты серыял будзе настолькі добры, што я, блядь, буду яго чакаць. Я не хочу, я хочу адразу ўвесь сезон глянуць і са спакойнай душой далей драчыць піську на сваім ложку. Там у дамове прапісана, што калі рашка нападзе, то дамова больш не працуе. Да, ну, залежыць гэта ўсё насамрэч. Скажем, допустим, рашка будзе рабіць нейкія правакацыі, на якія ў краіне прыйдзецца адказаць як-небудзь, як ёй забаронена адказваць па гэтай дамоўленасці. Вось. Але гэтыя правакацыі рашкі будуць не зафіксаваны, і рашка проста парушыць нахуй усе дамоўленасці. А на Украіну далей будуць пиздзець, таму што, ну, блядь, ну гэта Украіна. То бок, блядь, з сённяшняй амерыканскай адміністрацыі я магу сабе ўявіць абсалютна любую шызу. Таму што нават калі гэтую дамову парушыць Расія, урэшце рэшт, абвінаваціць у гэтым усім Украіну. Гэта не будзе так, што, блядь, злы Пуцін парушыў дамоўленасці, давайте мы яго расхуярым. Не. Асабліва, калі гэтая дамоўленасць будзе паўторам проста будапешцкага мемарандума. Ну, сур'ёзна. Колькі хуйні было пра тое, што, блядь, Украіна парушыла менскія дамоўленасці, таму рашка можа рабіць усё, што заўгодна з хахламі, нягледзячы на тое, што з самага пачатку рашка таксама не прытрымлівалась менскіх дамоўленасцяў. То бок гэта ўсё проста хуйня, блядь, на якую можна забіць болт з аднаго боку, але з іншага боку, на якую можна спасылацца заўсёды, каб абвінаваціць украінцаў. Таму што, блядь, ну, так працуе прапаганда. То бок, калі табе зручна гэта хуйня паперка, якой можна падцерціся, а калі незручна, то, блядь, гэта ахуенна важны дакумент, і увогуле хахлы самі вінаватыя, што не прытрымліваліся гэтых дамоўленасцяў. Таму давайте іх усіх як сказаць, не дэмілітарызуем, а дэлевізуем, карацей, каб там не жыло ўвогуле ніводнага чалавека. Завядзем туды просто ўвесь наш Дагестан і адчынім, зробім гэта Украіну нацыі цэгляных фермаў. Дык я цалкам згодны пра ўзброенае насельніцтва. Я больш пра тое, што сам пункт пра абмежаванне 600К гэта не абмежаванне зараз, бо Украіна менавіта армію такога памеру проста цягнуць не зможа. Я разумею, але я ўжо патлумачыў наконт дамоўленасцяў. Іх можна выкарыстоўваць. То бок, калі ў прынцыпе ў дамоўленасці ёсць пункт пра абмежаванне арміі, то гэтым потым можна маніпуляваць як заўгодна. То бок, скажем, напрыклад, у гэтым пункце можа быць не ўдакладнена, якія канкрэтна часткі маюцца на ўвазе. І скажуць, глядзіце, вось ва ўкраінскай арміі менш за 600К чалавек, але ёсць якія-небудзь парамілітарныя арганізацыі ці арганізацыі Міністэрства ўнутраных справаў, мілітарныя таксама якія-небудзь. І яны таксама павінны быць абмежаваныя, таму што нахуй вось мы лічым, што вайсковыя гэта ўсе людзі, якія валодаюць military grade weapon. Ну і ўсё, блядь, і Трамп скажа, ну так, ну а што, ну правильно, з Украіны толькі так і трэба. І ўсё, блядь, смакчы хахол. Яшчэ мінус якая-небудзь іншая вобласць Украіны у наступным канфлікце. Без таго, каб ім працягвалі... я не дачытаў. Без таго, каб ім працягвалі грошы на гэта даваць. А якая розніца, дамова ўсё роўна анулюецца. Плюс каму там ужо не похуй будзе. Гэта на сумленне Украіны ўжо будзе эканоміку сваю развіваць, каб не быць у такім стане, як зараз. Так, гэта будзе адказнасцю, і гэта будзе на сумленні Украіны і украінцаў, гэта праўда. Ніхто ім нічым не абавязаны, але гэта не скасоўвае таго, што такой дамоўленасцю можна маніпуляваць у інтарэсах рашкі.
Зараз ты разумееш, што нават зараз, калі украінцы сказалі, вось Зеленскі выйшаў, сказаў, мы готовы імкнуцца да міру, вось, мы готовыя на ўсе перамовы, давайте трахайце нас у задніцу. Расійскага меркавання на гэты конт я не чуў канкрэтнага. Вось. Трамп усё роўна выходзіць, кажа, ну, блядь, украінцы, вы хахлы, нахуй, вы ёбаныя, блядь, чуркі, у вас няма козыру ў рукаве. Вы, блядь, вы, чаму вы не хочаце міру, нахуй? Давайте мір уже заключым, ну ёб вашу мать. Украінцы такі, блядь, да мы готовы уже нават гэты клачок хуйні подписать, давай, мы готовыя, блядь, мы готовыя смактаць хуі. Ну камон, ну давайте, ну хотя бы гэтую хуйню. Добра, ну не смактаць хуі там. Насамрэч, там можна прычапіцца да гэтай дамовы, там сапраўды ёсць вельмі некарысныя пункты для самой Рашкі. Але хто пагаджаецца падпісваць дамову? Украінцы. Хто адмаўляецца яе падпісваць? Рашка. На каго бычыць Трамп у выніку? Блядь, на Украіну! За што? Да хуй ведае, блядь. Таму што гэта Трамп. Рашка нападае, Украіна перастае выконваць дамовы, Рашка пачынае казаць, што напалі, бо каклы парушылі дамовы. Ну, вось. Калі проста працягваць быць славянамі, быць бамжамі, то там што не падпішы, ты пасмокчаш. Ну так, але гэта не азначае, што трэба падпісваць прям усю хуйню, якую табе даюць. Ну, яны ж нейкім чынам сабе выгандлівалі лепшую дамову па мінеральных рэсурсах. Чаму б ім, напрыклад, не выгандліваць сабе карыснейшыя умовы па дамоўленасці мірнай. То бок, ладно, там 600к вайсковых. Добра, калі там юрыдычна ўсё будзе працаваць адпаведна, калі гэта сапраўды будзе абмежаванне толькі ЗСУ, окей, гэта яшчэ можна ўспрыняць як сапраўды карысны ў краіне пункт, які нібыта там нешта павінен добра рабіць для самой Рашкі, неяк ёй падсмоктваць, але ў прынцыпе гэта абмежаванне, якое ў рэчаіснасці не абмяжоўвае ўкраіну. Добра, окей, але у гэтай дамоўленасці ёсць пункты аб тым, каб аддаць Рашцы тыя тэрыторыі ўкраіны, якія яшчэ не былі захопленыя. Просто нахуй аддаць. Данецкую, Луганскую, Запорожскую, па-мойму, таксама цалкам трэба аддаць. Не памятаю, але Данецкую і Луганскую дакладна трэба аддаць. Ну, пачакайце. Данецкая, наколькі я ведаю, яна, напрыклад, не цалкам захопленая. Ці Луганская, я іх блытаю, я не украінец. Я блытаю Луганскую і Данецкую, якая з іх яшчэ не цалкам захопленая. Карацей, адна з іх прапануецца проста на аддачу Рашцы. Просто, ну, блядь, таму што сувенір такі будзе. Я лічу, яны павінны прынамсі гэтыя пункты. За гэтыя пункты яшчэ пазмагацца, паспрабаваць. Хаця, наколькі я памятаю, яны, блядь, сказалі, што мы гатовыя, блядь, нахуй гэты кал падпісаць. Нам похуй ужо, ну давайце хоць штосьці. Хаця б нейкія гарантыі, хаця б нейкае спыненне вайны, окей. Там нейкі кампраміс з Рашкай, добра. Асабліва улічваючы, што там досыць сур'ёзная частка грошай павінна пайсці ў нейкія ўкраінскія фонды, нават ад самой Русні. Нейкія фонды аднаўлення Ўкраіны. Сапраўды гэтая дамова не тое, каб вельмі карысная Рашцы. Яна таму і не хоча падпісваць гэтую дамову. Яна і не будзе, магчыма, яе падпісваць, але Трамп усё роўна працягне высцірацца на Ўкраіну. Таму што ён гандон, блядь, ебанат. То бок, дзякуй, канешне, за палітычных зняволеных беларускіх. Яны ўсе ахуительныя людзі, дарэчы, павыходзілі ўсе, як адзін, прамаўляюць вельмі карысныя нацыянальныя тэйкі, карысны дыскурс вядуць нацыянальны, вельмі такія людзі прыбліжаныя да беларушчыны таксама. Ніводнага разу гэта не выпускалі усялякую расійскую агентуру тыпу Ціханаўскага, не-не-не. Ось гэта ўсё вельмі добра, вельмі грунтоўныя людзі выходзяць. Ну, добра, сапраўды там выходзяць некаторыя талковыя, тыпу, не ведаю. Ну, я, напрыклад, нічога не маю супраць блогера Шэрага Ката. Не блытаць з жоўтым кутом.
Окей, дзякуй за палізняволеных, канешне, але па Украіне Трамп просто мудак, блядь. І мудак не таму, што ён супраць Украіны. Не зразумейце мяне неправільна. Трамп мудак, таму што ён дзейнічае супраць інтарэсаў сваёй уласнай краіны, падтрымліваючы кітайскі сатэліт, Расійскую Федэрацыю, постсавок, які проста спіць і бачыць, як знішчае клятых піндосаў. Маніпуляваць можна любой дамоўленасцю. Залежыць. То бок, калі дамоўленасць просто сама па сабе дамоўленасць, то бок, скажам, вось, скажам, няма дамовы па рэсурсах паміж Украінай і ЗША. Няма там нейкіх іншых дамоўленасцяў на ўзроўні бізнесу, на ўзроўні інвестыцыяў, супрацоўніцтва. Так, тады сапраўды любой дамоўленасцю можна маніпуляваць. Вось. Скажам, не любой дамоўленасцю можна маніпуляваць. То бок дамоўленасцю, якая з'яўляецца сама па сабе проста голай паперкай, маніпуляваць можна. Але дамоўленасцю, якая падмацаваная нейкім субстратам, нейкай фізычнай матэрыяльнай рэччу, нейкімі фізычнымі канкрэтнымі стасункамі, канкрэтнымі схемамі бізнесу, канкрэтнымі інтарэсамі Амерыкі ва ўкраіне, тады гэтай дамоўленасцю не праманіпулюеш асабліва. Вось. Ну тады гэта ўжо праблема не дамоўленасці, а праблема іншых усялякіх стасункаў паміж Украінай і ЗША, скажам. Вось. То бок трэба ім больш сваіх рэсурсаў прадаць насамрэч. Прычым прадаць, ведаеце, так, на дыстанцыю. То бок мы не аддаем вам, канешне, адразу ўсе свае рэсурсы. Прыязджайце тут, будуйце свае шахты, рабіць інвестыцыі. То бок, канешне, можна сказаць, любой дамовай зманіпуляваць проста. Ну просто ёсць розніца, ёсць у нас дамова, скажам, тыпу Будапешцкага мемарандуму, мінскіх пагадненняў, і вось гэтай хуйні, якую зараз трэба падпісаць. І, ну не ведаю, брэсцкім мірам, скажам. Мабыць, не зусім добры прыклад, таму што ён у выніку быў парушаны, але ўсё ж такі ён быў парушаны праз досыць шмат год. Вам так не здаецца? То бок, ну, скажем, міжваенная Польшча магла развівацца колькі? 20... Не, стоп, 20. Якое 20? Ну так, 21 год, фактычна. Ну, канешне, віна міжваеннай Польшчы, міжваенных палякаў, што ў іх не атрымалася потым стрымаць ціск немцаў і саўкоў, але ўсё ж такі 21 год. Можна сказаць, што гэта дамова, якая спрацавала. Ёсць дамовы, якія працуюць. Канстытуцыя ЗША, гэта ж дамова, яна працуе. Таму не. Самыя пиздецовыя пункты гэта з заданай зямлёй. Я спецыяльна паглядзеў па мапах, і там проста ёбнутая колькасць тэрыторыяў. Яны за тысячныя часткі зараз у месяц па 20к губляюць. Ну так, я пра гэта ўжо ўзгадаў. Ну і калавыя пункты пра ўмовы анулявання дамовы і пра зняццё смактанцыяў. На похуй. Похуй, вы реально думаеце, што санкцыі неяк моцна б'юць па парашцы? Ну окей, можна там пагадзіцца, што санкцыі, але гэта санкцыі павінны быць накладзеныя не на саму ўражку, яны павінны быць накладзеныя на людзей, якія ўражкі купляюць нафту, газ, то бок на тую ж самую Індыю, на той же самы Кітай, на Нямецчыну. Павінны быць накладзеныя санкцыі, каб яны не куплялі гэтыя рэсурсы ўражкі. Адначасова з тым павінны быць распрацаваныя вынаходніцтвы, гэтыя выкапні нафты і газу ў саміх Злучаных Штатах альбо ў іхніх сатэлітах, тыпу там Саудаўскай Аравіі, ці як гэтая хуйня называецца, арабскія эміраты, Саудаўская Аравія, я, блядь, іх блытаю. Для мяне карычневыя людзі, ну вы зразумелі, адна хуйня.
У каго там нафта? Магчыма, у абодвух нафта, я просто не ебу. Трэба там выкапні адкрываць, блядь, і хай людзі купляюць нафту ў іх. А рашкаванскую нафту хай ніхто не купляе. Потым Рашка хай банкрутуе сама па сабе, Амерыка прыходзіць, захапляе Сібір нахуй. І вось тыя выкапні нафты, якія былі закінутыя праз тое, што ніхто ніхуя не купляе, пачынае распрацоўваць. Вось гэта я разумею палітыка. А які-небудзь Макдональдс, блядь, банкавыя санкцыі ад Свифту іх адключылі, так гэта ж хуйня, блядь. Гэта ж ні на што не ўплывае, гэта ж кал. Гэта ж паказная дзейнасць для уласнага электарату еўрапейскага ці амерыканскага, якому трэба паказаць, што мы змагаемся з рэжымам Пуціна. Вось ад'ебіцеся ад нас. Так. Ну і калавыя пункты пра... гэта я чытаў. Так, не блытаць з ЖК, бо ён дакладна агентура. Не, ЖК не агентура. Рэспа і Трамп, у прынцыпе, гэта людзі, якім похуй на ўсё, акрамя карычневых і жоўтых людзей. Ну, ёсць такое. Вельмі важна было разбірацца ў канфлікце індусаў і пакаў. Важна не даць забараніць кітайцам вучыцца ў ЗША. Важна, каб індусы далей маглі заязджаць на H1B. Важна было ўкласці сотні мільярдаў у Індыю. Так, вельмі важныя рэгіёны. Я думаю, блядь, Ілон Маск падказаў такую ахуительную ідэю Дональду Трампу. То бок Дональд Трамп прыйшоў у прэзідэнцтва проста з адной думкай. Выгнаць усіх мігрантаў, ну, з двума думкамі. Выгнаць проста нахуй з краіны ўсіх мігрантаў, паказаць ім сярэдні палец. Ну, я кажу пра нелегалаў. А другая думка, з якой ён прыйшоў, гэта ўвесці тарыфы нахуй у міжнароднай эканоміцы, ад якіх пакутаюць усе нахуй. Нягледзячы на тое, што там на Кітай яны былі накладзеныя ў асноўным. Гэта пиздец. Ось. Але так. Ну, ты просто разумееш, трэба Індыю, блядь, ад Кітаю адцягнуць, трэба Рашку адцягнуць ад Кітаю, 6D шахі, нахуй, блядь, адсмактаць Клінтону, ну ўсё... Усё як бы тое, як любіць Трамп гэта здзейсняць па сваіх метадышках уласных. Каб там былі пабудаваны асноўныя хабы штучнага інтэлекту, індусы ўсё спіздзілі. Насамрэч, я лічу, што амерыканцы павінны ўкладацца ў эканоміку Індыі. Вельмі тэрмінова яны павінны зрабіць проста адну рэч, за якую ўвесь свет скажа амерыканцам дзякуй. Мабыць, нават сам даплоціць яшчэ палову. Гэта стварыць у Індыі культуру і эканоміку туалетаў. Грамадскіх, прыватных, каналізацыю вось правесці ў кожны дом. Рынак, увесь рынак, то бок проста рынак і культура. То бок, па-першае, павінны быць роблены інвестыцыі ў рынак туалетаў. І адпаведныя умовы створаныя з боку дзяржавы, то бок нізкія падаткі, хуя-маё, вы зразумелі. А па-другое, трэба прымусіць індускую якую-небудзь паліцыю мясцовую і вайсковых проста, альбо увесці амерыканскую нацыянальную гвардыю ў Індыю, каб прымусіць індусаў сраць ва ўнітаз. Проста прымусіць. Ведаеце, як у Сінгапуры людзей хуярыць там плёткамі на плошчы, на вачах ва ўсіх, на вачах усяго натоўпу хуяраць плёткамі, розгамі нахуй за тое, што яны пранеслі гумку ці нейкую наркату у Сінгапур. Альбо ўвогуле ім галаву проста адрубаюць мачэтай. Там же паліцыя ў іх ходзіць з мачэтамі. У Індыі трэба нешта падобнае увесці за сраннё у неадпаведных месцах. То бок за любую какаху, якая была, як сказаць,
і за любую какаху, якая была выкінутая з задніцы ў неадпаведным месцы, плюхнулася просто на асфальт, павінны прыязджаць і адразу там 50 удараў плёткай по голай спіне і штраф. Ну, вось. То бок, па-першае, штрафамі просто адразу эканоміка, бюджэт напоўніцца, і можна будзе яшчэ больш унітазаў закупіць, альбо яшчэ больш паставіць міліцыянтаў на кожным куце, які будзе пільнаваць, глядзець, як дядзя Стёпа просто. Такі, яны яшчэ павінны быць вялікія, каб можна было праглядаць на далёкія дыстанцыі, біноклі ім купіць нахуй, каб кожны індускі паліцыянт мог бы просто выглядаць, скажам, сручых людзей у раку нахуй, вось стаіць ён на якой-небудзь свяшчэннай рацэ, якая ўся ў гаўне, просто рака гаўна. Я не памятаю, якая ў іх там рака ёсць, якая-небудзь вялікая, глядзіць просто і бачыць, што праз 1000 кіламетраў нейкі індус, які нават жыве там у сваёй сельскай мясцовасці, сеў пасраць, блядь, у вадзіцу, у якой ўжо месца няма для гаўна, але ўсё роўна ён працягвае туды сраць. І ўсё, адразу снайперская вінтоўка просто адстрэльвае яму пісюн. Просто адстрэльвае пісюн нахуй. Таму што такія людзі не павінны пладзіцца. Для Індыі не будзе ніякай дэмаграфічнай катастрофы, ім похуй, блядь. Індыя і дэмаграфічная катастрофа гэта просто, ну, гэта як Кітай. Типу там жыве 50% насельніцтва зямлі, а другія 50% у Кітаі. Просто жорсткую палітыку амерыканцы павінны прынесці у Індыю, а потым ужо можна размаўляць пра нейкія там інвестыцыі, блядь, у эканоміку, у штучны інтэлект, у IT. Спачатку унітазы і забарона срання. Санкцыі на нафту моцна б'юць па рашцы. Ну, я ўжо патлумачыў пра нафту. Дык зараз так і адбылося, што рашка не можа тупа прадаць. Просто 20 танкераў стаяць на вадзе і ўсё. Ну, зноў ж такі, у дамове, наколькі я разумею, санкцыі маюцца на ўвазе тыя, што на рашцы менавіта ляжаць. Санкцыі супраць Індыі за тое, што яна купляе расійскую нафту, наколькі я разумею, у гэтай дамове не абмяркоўваюцца, яны скасоўвацца не плануюць, яны не плануюцца быць скасаваныя. Савок заўсёды ад нафты залежаў, і зараз іх бхае трумб у балючае месца. Б'е трумб у балючае месца. Патлумачыў ужо наконт нафты. Усе агентуры пакуль няма доказаў, што гэта не так. Ну так, але я лічу, што правы кут ужо паказаў доказы, што ён не агентура. Таму давай не распаўсюджвай паклёп на удзельнікаў канфы, у нас за гэта баняць. Дык ім дзяржава праводзіць у дамы каналізацыю, але ўсім поху. Не дзяржава. Дзяржава павінна заняцца тым, каб на кожным куце, на кожным жоўтым альбо карычневым куце стаяў паліцыянт з мачэтай альбо з катанай. Не ведаю, якая ёсць зброя, нацыянальная зброя якая-небудзь індуская. Скажыце мне, вот падкажыце ў каментарах, хто шарыць, якая-небудзь індуская нацыянальная зброя, такая вострая, такая белая зброя, холодная зброя. Просто яны павінны стаяць, якія-небудзь, ведаеце, сюрыкены нахуй. Каб нават не трэба было гнацца за сіруном, каб не трэба было гнацца, просто запусціў батаранг нахуй, адразу ў спіну, бам нахуй, патрапіў там у пазваночнік, неважна, будзе на калясцы ездзіць усё жыццё, затое навучыцца сраць па-чалавеча. Дзяржава не павінна нічога праводзіць. Павінен быць рынак унітазаў, рынак туалетаў, рынак каналізацыяў. Дзяржава павінна пільнаваць культуру. Культура, яна будуецца праз тое, што прыходзіць, блядь, дзяржава і нахуй прымусова людзям забараняе сраць. Як на той пікчы, я забараняю вам сраць. Так і павінна быць у Індыі.
Мянты самі сруць хіба на вуліцы, гэта скрэпа. Значыць, трэба, я кажу, значыць, трэба завозіць нацыянальную гвардыю амерыканскую. Альбо якую-небудзь інтэрнацыянальную гвардыю, блядь, з іншых краінаў, якія навучыліся сраць. Ахуенна, гэта дакладна на хайлайт. Магчыма. Нацыянальна традыцыйная зброя наточаны кабелік. Ну так, у іх жа там вады пітнай няма. Усё засрана, блядь. Таму гаўно, яно цвёрдае, сухое. Можна яго проста раскалваць на паловы і кідацца, як сюрыкенамі. Такія індускія калавыя ніндзі. Засохшы такі, так. Хаця, вось я бачыў індыйскую кухню, і я б не сказаў, што там кал быў засохшы. Там усё з навільгатненнем гэтага калу ў парадку. Усе калавыя котлеткі выглядаюць бліскучымі, я б сказаў. То бок яны нейкую вадкасць усё ж такі ў сябе змяшчаюць. Так, мне трэба сабе кока-колы падліць напрамую з індускай свяшчэннай ракі. Блядь, як іх мне гэтая рака называецца, я забыл. Ганг ці не ганг? Гэта ў іх ганг рака? Магу памыляцца. У мяне ў школе па геаграфіі былі досыць хуёвыя адзнакі. Для мяне мукай просто. Ну і ведаеце, я ў дзяцінстве не вандраваў ніколі асабліва. То бок я за мяжой-то апынуўся ўпершыню, вось рэальна за мяжой у Польшчы. Толькі калі мне было год гэтак 21, так, то бок мне было 21 год, калі я ўпершыню апынуўся на тэрыторыі еўразвязу. Дагэтуль за мяжой я бываў толькі ў Расійскай Федэрацыі. Адпаведна, для мяне было вельмі цяжка там арыентавацца ў нейкай палітычнай мапе свету, вывучыць назвы сталіцаў, вывучыць усялякія там рэкі, блядь, нават фізычную геаграфію было няпроста вывучаць. Это ўжо пазней, там, праз вывучэнне біялогіі, трошкі там я гэтай самай геаграфіі-то і пачарпнуў, там, скажам, біёлягу абавязкова трэба разбірацца ў тым, што, блядь, кантыненты сучасныя не заўсёды былі такімі, як яны выглядаюць сёння. Тобто трэба разумець, што там рухі літасферных пліт, всялякія розныя змены, то бок спачатку існуе адзін кантынент, потым ён разыходзіцца, потым ён сыходзіцца з нейкім іншым, праз гэта адбываецца міграцыя у тым ліку чалавечай папуляцыі, то бок, скажам, трэба разумець, што амерыканская папуляцыя індейцаў гэта мігранты з Азіі. Гэта мігранты з Азіі ў той перыяд, калі вось гэты самы, як ён называецца, гэты праліў, Берынгавы праліў, ці я блытаю, вось той, дзе Сібір расійская падыходзіць да Аляскі амерыканскай. Раней там проста была сплошная зямля, сплошная тэрыторыя не залітая вадой. І па гэтай тэрыторыі ў Амерыку прыходзілі людзі з азіяцкай часткі зямлі, з азіяцкага вось гэтай часткі еўразіяцкага кантыненту. А потым ужо другасна быў заселены еўрапейцамі праз ваду, але раней міграцыя адбывалася праз сушу беспасрэдна альбо праз нейкія мелкія воды. Вось ганг пішуць, то бок я правільна згадаў. Вось. Трэба нешта разумець у гэтым сэнсе пра геаграфію, калі ты біёлаг, калі ты цікавішся эвалюцыйнай біялогіяй, калі цікавішся антрапалогіяй таксама. Вось, але ў школе ў мяне было вельмі хуёва з геаграфіяй, таму для мяне цяжка. Для мяне гэта ўсё вельмі цяжка.
То бок да таго як я ў Польшчу пераехаў, я б вам не сказаў дзе якая еўрапейская краіна нават знаходзіцца. То бок я дакладна меў бы праблемы з тым, каб знайсці на мапе Чэхію якую-небудзь, я ўжо не кажу пра Славаччыну, пра Угоршчыну. На поўдзень я і зараз не ведаю, якая краіна дзе знаходзіцца, асабліва ўлічваючы іхнія ебанутыя межы, якія запомніць можа толькі нейкі уебан аўтыст, які проста сядзіць над мапай і такі мяжа, цікава, як яны глядяць проста на якія-небудзь схемы метро, там вывучаюць кожную станцыю. Для мяне было б складана. Я б нават Францыю нават ніхуя не знайшоў. Просто зараз, калі ты жывеш у еўразвязе, пастаянна то адна краіна, то другая ўсплывае, асабліва пасля 20-х і 22-го году кожны беларус увайшоў у гэтую топіку міжнароднай палітыкі, трэба ва ўсім разбірацца, таму што, блядь, твоя будучыня, твой лёс, ён залежыць беспасрэдна ад таго, якое канкрэтнае рашэнне прыме нейкі чырвона твары ўебан за акіянам. Пачынаеш разбірацца, дзе якая краіна, там што, якія ў яе геапалітычныя могуць быць інтарэсы і гэтак далей. Грузію я б вам не знайшоў да 20-22 году, ці там да пераезду ў Польшчу. Зараз у мяне трошкі лепей з гэтым, але ўсё яшчэ адгукаюцца невывучаныя ўрокі з геаграфіі. Як бы эфектыўнасць беларускай адукацыі, зноў ж такі школьнай. Я чалавек, які прайшоў праз дзяржаўную адукацыю, вывучаўся ў звычайнай беларускай школе, і фактычна ўсе свае веды, якімі я карыстаюся штодзённа, альбо пра што я піжу на стрымах, я атрымаў проста ўскосна за кошт таго, што калі ты біёлог, табе прыходзіцца цікавіцца вельмі вялікім спектрам усялякіх іншых дысцыплінаў. Трэба ведаць хімію, фізіку на нейкім базавым узроўні, матэматыку трэба ведаць, трэба нешта там нават разумець у філасофіі. Калі ты неўрабіёлог, трэба некаторыя рэчы разумець з псіхалогіі. Я ўжо не кажу пра тое, што калі ты палітычная жывёла і цікавішся там палітыкай міжнароднай альбо проста сваёй краіны, ты так ці іначай будзеш цікавіцца гісторыяй і ўсёй гэтай хуетой гуманітарнай. Са школы я не вынес, блядь, ніхуя абсалютна. Нават калі я рыхтаваўся да алімпіядаў па той жа біялогіі, я рыхтаваўся нахуй ва ўніверсітэце, і рыхтавалі нас выкладчыкі на універсітэцкім узроўні, а школа яна толькі, блядь, перашкаджала мне гэта рабіць. Фізіку нахуй ёбаную у школе у нас выкладалі хуёва. Матэматыку, блядь, пра матэматыку я і ўжо пачынаць нават не буду. Хімію, біялогію больш-менш, але прымітыўна ўсё. Трэба была дапамога універсітэцкіх настаўнікаў. А нахуя тады школа, блядь, я не разумею, як пасрэднік нахуй. Паразітарная просто нейкі кароста, блядь, на сістэме адукацыі беларускай. Просто нейкая купа уебанаў, якім, вы ж глядзіце, наша школа плаціла універсітэту, каб вось асобныя настаўнікі ў гэтым універсітэце за грошы, якія ім плоціць школа, нас вывучалі. А школа, блядь, она ж аплочваецца з падаткаў. Часамі школа, блядь, аплочваецца з грошаў, якія бацькі нясуць у гэтую школу. Чаму б нам проста не наняць гэтага універсітэцкага настаўніка ў якасці рэпетытара, блядь? Чаму? Гэта Беларусь, гэта Савок. На жаль, Беларусь у гэтай праблеме не самотная. Так працуе, блядь, большая частка Еўропы. Блядь, спіна забалела. Колькі мы ўжо стрымем-то? Мы хутка будзем скончваць, я думаю. Я нагадваю, што сёння стрым 3 гадзіны будзе цягнуцца. Вось. Карацей сёння. Так. Здаров, Владимир, прывітанне. Індзейцы з Рашкі прыйшлі, то бок яны таксама агентура. Яны прыйшлі з Азіі, кажу ж. Можна сказаць, што яны прыйшлі з Сібіры, але тады славяне там яшчэ не жылі.
Дарэч, што думаеш наконт цудоўнай навіны, што ебалрусікам будуць блякаваць рахункі ў польскіх банках? Наколькі я памятаю, гэта датычыць беларусаў без ВНЖ, то бок без, прынамсі, часовага побыту. Ну, хуёва стаўлюся, канешне. Ну, дзякуй вялікаму дэмакрату Туску, за якога выступала ўся эмігранцкая беларуская тусоўка. Вельмі ахуенна. У мяне, канешне, ёсць ВНЖ, і ўвогуле я на статусе, які мне дазваляе жыць у Польшчы, асабліва не хвалявацца, ён нават тэрміну не мае ніякага. Але, ну, хуёва. Не будуць прыязджаць у Польшчу беларусы. Каму ад гэтага будзе лепей? Беларусы з'яўляюцца нейкай небяспекай на дзяржаўным узроўні для Польшчы? Па-мойму, не. Не тое, каб я лічыў украінцаў пагрозай, хаця там ёсць пытаннічкі. Але беларусы, блядь. Адзіная прычына, па якой гэтыя ахуительныя законы ўводзяцца, заключаецца ў тым, што палякам пасраць на беларусаў. Не ў тым сэнсе, што яны хуёва да нас ставяцца, яны хацелі б нам на галаву насраць, накласці свой кавэлік нахуй вільготны, які будзе сцякаць па вушах і па вуснах, і па вусах. Не, проста яны кожны раз, калі сутыкаюцца з беларусамі, кажуць аб тым, якія беларусы ахуительныя, якія мы ветлівыя, якія мы працавітыя, якія мы таленавітыя, разумныя, гэтак далей, якія мы добрыя спецыялісты, альбо якія мы матываваныя спецыялісты. Але калі яны не сутыкаюцца з беларусамі ў асабістым жыцці, яны проста пра нас не думаюць. То бок гэта не ляжыць у сферы іхніх зацікаўленасцяў. Адпаведна, калі на выбарах паўстае пытанне «трэба ебаць піс», ніхто не задумваецца аб тым, што, блядь, беларусам абмяжуюць рахункі ў банках. Ось. Ну, гэта хуёва. Я спадзяюся, што на наступных парламенцкіх выбарах у Польшчы пераможа іншая якая-небудзь фракцыя. Не тая, што зараз знаходзіцца ва ўладзе. Ти довчився в університеті в Білорусі, чи з'їбався, доки була відстрочка від армії? Я не довучився. Я з'їбався на 4-м курсі, на 4-м годі не довучився, тому що я урод їбав. Я після початку повномасштабного конфлікту, повномасштабної війни Рашкі супраць Украіны, зразумеў, што я больш не хачу жыць у Беларусі, то бок я, як сапраўдны беларус, якому палітыкі не трэба, жыў з перакананнем аб тым, што абавязкова трэба скончыць беларускую навучальную установу, абавязкова трэба... У мяне ўсё роўна, канешне, было ў планах з'ебацца на нейкі час, каб атрымаць адукацыю за мяжой. Гэта было ў пляне. Нават калі я паступаў у БДУ, я гэта рабіў з думкай аб тым, што я потым паеду, скажам, у магістратуру куды-небудзь за мяжу. Вось. Але на працягу навучання і потым пад канец, вось на 4-й год, на 3-4, калі, блядь, Беларусь спусцілася да ўзроўню літаральна ЛДНР, блядь, і Абхазіі, то бок там на сайце біяфаку БДУ пачалі з'яўляцца аб'явы аб тым, што адчыняецца нейкі ахуительны набор на праграму адукацыйную для грамадзянаў РФ, Беларусі, ДНР, ЛНР і Абхазіі, нахуй. Гэта літаральна было, гэта нават зараз, мабыць, можна знайсці на сайце біяфаку БДУ, нахуй. І як проста рэкляму, типу, эгэгэй, давайте, блядь, едьце, нахуй, на стажыроўку, вось, куды там трэба было ехаць, я ўжо не памятаю, у Рашку, хутчэй за ўсё.
Такія ў нас былі адукацыйныя супрацоўніцтвы. Я вось паглядзеў на гэта, паглядзеў на тое, ува што ўвязалася моя ўласная краіна, і вырашыў, давайте вы тут ебіцеся самі. Таму што калі я паступаў у БДУ у 19 годзе, гэта была абсалютна іншая краіна, блядь. Беларусь 19-го года гэта была краіна вельмі хуёвая, у якой было вельмі шмат праблемаў, але у якой можна было правесці рэформы і пазбегнуць праліцця крыві, пазбегнуць генацыду народу беларускага. Ну, але сітуацыя склалася іначай, каранавірус, потым пратэсты 20-го году, потым, блядь, вынішчэнне, генацыд усяго актыўнага беларускага насельніцтва, потым, блядь, вайна нахуй, у якой Беларусь апынулася саўдзельніцай. Я на гэта не падпісваўся. Калі я ў 19 годзе паступаў у БДУ, я паступаў у БДУ, у якім я бачыў цікавых людзей, цікавых навукоўцаў. Я прыязджаў у Менск, бачыў вельмі шмат беларускіх івентаў, беларускіх ініцыятываў. Менск быў жывым горадам, у якім было цікава апынуцца пасля Віцебску. Пасля Віцебску ў Менск ты прыязджаў у 19 годзе і адчуваў сябе ў рэальнай Беларусі. Прачыналіся патрыятычныя пачуцці. Я калі ў Віцебску жыў у Беларусі, мне было так паебаць на Беларусь, вы проста не ўяўляеце сабе. Я быў антыпатрыётам, я клаў хуй на ўсё, што было звязана з Беларуссю. Да таго моманту, калі я пачаў ездзіць у Менск. Я пачаў ездзіць у Менск, там спачатку гэта было звязана з падрыхтоўкай да алімпіядаў. Потым я паступаў у Менск, ездзіў туды, у меня там сябры жылі, які мне паказвалі Менск. Я думаю, блин, прикольно, тут назвы вуліцаў па-беларуску напісаныя. Тут у метро ўсё па-беларуску, беларуская лацінка нават ёсць. Вельмі шмат помнікаў усялякім беларускім дзеячам. У Віцебску іх нашмат менш. Шыльдачкі цікавыя, і гістарычныя усялякія таксама. Гістарычныя помнікі, там, напрыклад, ёсць нейкая архітэктура, забудова гістарычная ў Менску, і там шыльдачка. Я не памятаю, там ці то на расейскай, ці то на беларускай і на ангельскай мовах. Інфармацыя, можна пачытаць, цікавенька, цікавенька. Вось. Да шмат цікавых рэчаў. Я вось памятаю, нават не звязаных з беларушчынай. Раней ідзеш па Менску ў пераходзе, бачыш, нехта грае гражданскую абарону на гітары. Падыходзіш, пачынаеш здымаць, у мяне гэта літаральна мой выпадак быў. Падыходзіш, пачынаеш здымаць людзей, як яны лабаюць на гітарцы. Падыходзіць чалік, кажа, блядь, ты, канешне, можаш здымаць, я нічога не хочу сказаць, але я папрашу нікуды гэта не выкладаць, таму што я у пошуку Расійскай Федэрацыі. Вось, і ты такі, да не, я не буду выкладаць, вы што, нармальна, я проста для сяброў записываю. Ось, такія мікраівенты, яны здараліся досыць часта. На працягу таго часу, як я жыў у Менску, на працягу таго закручвання гаек, якое адбывалася, усе тыя гады, як я навучаўся яшчэ ў БДУ, я проста бачыў, як памірае Менск. І Менск ператварыўся проста ў бетонную хуйню, у якой нічога няма, акрамя ментоў, блядь, і расійскіх нейкіх артыстаў. Ну і людзей, якія, блядь, сядзяць проста і піва хуяраць, таму што заняццяў больш ніякіх няма. А нават калі былі нейкія беларускія івенты, то на іх было б, блядь, стрэмна хадзіць, таму што, ну, яны хутчэй за ўсё падментаваныя ўсе. Іначай, блядь, хто б ім дазволіў праводзіць свае мерапрыемства. Ось. Я не падпісваўся на тое, каб удзельнічаць у вайне супраць Украіны. Прабачце, блядь, я не змог памерці. Я ось не змог жыць у краіне, у якой ты рызыкуеш кожны дзень тым, што цябе за ніхуя затрымаюць і пасадзяць у турму, альбо што цябе, нахуй, я нагадваю, яшчэ я з'язджаў з Беларусі, гэта 22 год, восень. Мяне прынялі на праграму Каліноўскага, я паехаў у Польшчу. І я, блядь, я яшчэ так вагаўся, думаў, блядь, ну окей, ну нават я гатовы сцярпець, мабыць, і гэта. Мабыць, і гэта я гатовы сцярпець. Ну, тыпу, ну, блядь, вось у мяне нешта новыя нейкія там магчымасці выбудоўваюцца, можна там у які-небудзь новы інстытут прыйсці, там на якія-небудзь IT-праекты, такія з біінфарматыкай звязаныя, запісацца. Не буду казаць канкрэтна, куды я хацеў пайсці, не хачу людзей падстаўляць.
Былі там думкі такія, але, блядь, потым аб'яўляюць мабілізацыю РФ. Я такі, блядь, як жа добра, што я падаўся на праграму Каліноўскага. У мяне ёсць вось гэты шлях адступлення. Я просто не раздумваючы паехаў, блядь, у Польшчу, таму што заставацца ў РБ было небяспечна для жыцця. У выніку мабілізацыі у РБ не адбылося, але хто ж, блядь, мог ведаць? Я лічу, я ўсё зрабіў правільна. Я і з самага пачатку не павінен быў цярпець. Просто, блядь, узяць, сабраць манаткі і двінуць у якую-небудзь Грузію нават. Таму што ў выніку ўсё роўна я гэтыя гады прыебаў. Вось, неяк так. Я уже не кажу про армію, блядь, адпрацоўку. То бок, калі, блядь, у цябе над галавой вісіць рызыка паехаць на фронт, ты не думаеш аб такіх рэчах, як тэрміноўка і адпрацоўка. Ты думаеш аб тым, каб ратаваць сваю задніцу. У мяне тады літаральна былі думкі аб тым, што лепей быць бамжом у Польшчы ці якой-небудзь іншай краіны, ці тыпу Грузіі, блядь, Казахстану, чым паехаць нахуй на украінскі фронт. Ляжаць у украінскай зямлі нахуй і нават без насення. Так, слухай, вось піша ў чаце чалавек з нікнеймам Демакрат 364. Слухай, ты выпадкова не той самы демакрат, які рабіў смешную агучку на серыял The Walking Dead, які называўся Вовкін дзед. Гэта не ты выпадкам, таму што гэтыя пераклады смешныя, яны былі выкладзеныя менавіта пад нікам Демакрат. І ў мяне зараз проста флэшбэкі з тых далёкіх год, калі я глядзеў гэты унікальны шэдэўр. Блядь, я паглядзеў гэта на стрыме нават, але там проста вельмі актуальна, разумееце, там настолькі актуальна, што нават, просто разрываецца галава, наколькі гэта актуальная пераагучка The Walking Dead першага сезону. Але я баюся, што мне тупа канал забаніць за гэта. Што тут на Ютубе, што на Твічы. У геаграфіі трэба разумець толькі тое, куды дзяўбаць на ўсход ад Беларусі. Куды дзяўбаць? Ты маеш на ўвазе адкуль... Што значыць, куды дзяўбаць? Я, дарэчы, нават калі жыў у Беларусі, і нават калі ў мяне былі такія... Я б не сказаў гэта ватнымі, я б не назваў гэта ватнымі поглядамі, але ў мяне былі такія памяркоўныя, скажем так, погляды, я ніколі не глядзеў у бок рашкі. То бок я заўсёды разумеў, што калі рухацца ў сэнсе там адукацыі нейкай будучыні, то толькі на захад. То бок трэба паступіць у беларускае ВНУ, каб была беларуская база, каб зразумець, скажам, праблемы беларускай адукацыі. Не буду казаць, чыімі дзеяннямі я тады натхняўся, але похуй. Карацей, у мяне была думка аб тым, што трэба атрымаць беларускую базовую адукацыю, каб зразумець праблемы беларускай адукацыі і навукі, потым паехаць вучыцца на захад і прывесці з захаду вырашэнне тых праблемаў, якія ў Беларусі існуюць. Вось. Я заўсёды разумеў, што... То бок у мяне ў пэўны момант былі думкі аб тым, што каб перапаступіць, скажам, з РБ у якое-небудзь МГУ расійскае, таму што тады быў ковід, і, блядь, усе заняткі перанеслі на дыстанцыйныя. А самі разумееце, калі ты біёлог, і тваёй задачай з'яўляецца не проста вывучэнне тэорыі, а канкрэтная праца ў лябе, якая зачыненая праз гуйцельную дыстанцыйку, у цябе пачынаюць з'яўляцца думкі аб тым, каб пераехаць, вучыцца ў рашку, таму што, там хаця, блядь, нейкая адукацыя ёсць. Але ў выніку я нават гэтага не зрабіў. Я застаўся ў Беларусі. І заўсёды разумеў, што я хачу скончыць беларускую адукацыю, а потым паехаць на захад, там адвучыцца і вярнуцца ў РБ. Але беларуская дзяржава вырашыла, блядь, паслаць мяне нахуй. Таму што яна стварыла такія ўмовы, у якіх немагчыма развівацца, будучы маладым навукоўцам.
Ну, магчыма развівацца, блядь, калі ты ў прынцыпе ігнарамус і просто не ведаю, ты як Дарашенко у себе вочы настолькі ў розныя бакі глядзяць пастаянна, просто рандомна, як это, блядь, броўнаўскія рухі адбываюцца з тваімі зраніцамі, блядь, з тваімі вачыма, ой, што ты просто не можаш нават, ну, просто ніхуя пабачыць в сваім жыцці, ты просто у вечным такім расфокусе існуеш. Тады так, мабыць, і можна, але як у такіх умовах быць навукоўцам, хз, мабыць, на дотык нейкую хуйню на слых распазнаваць геалакацыю і ўжываць. Мабыць, неяк так, але я не ебу. Мае калегі там студэнты, навукоўцы, якія засталіся ў РБ, я вас не разумею, шчыра кажучы. То бок, калі вам удаецца займацца навукай, а не ствараць уражанне актыўнасці нейкай навуковай, то, канешне, ну, ад мяне вам вялікі шацунак, але я вас не разумею проста, як вы гэта робіце. То бок, наколькі вялікую ментальную гімнастыку трэба праварочваць у сваёй галаве, каб рэальна верыць у тое, што вы робіце ўнёсак у беларускую навуку, улічваючы, што яна збудаваная такім чынам, каб усе беларусы з'язджалі па адукацыю і па навуку ў Расею. І любыя праекты, якія вы намагаецеся збудаваць, будуць абасраныя санкцыямі за вайну, ці яшчэ за якую-небудзь хуйню, за РНР, за самалёты, блядь, перахопленыя. Як можна нешта будаваць? То бок, гэта тая ж самая прэтэнзія, як для бізнесоўцаў. То бок, вы рэальна думаеце, што у вас бізнес нейкі ёсць у Беларусі? То бок, канешне, мой шацунак да вас, што вы там застаецёся, трымаецеся там, не дазваляеце, скажем, расейцам захапіць рынок, там да навукоўцаў таксама шацунак, што вы там нейкія рэшкі адукацыі намагаецеся захаваць, хуё маё, але вы рэальна думаеце, што гэтая ўся хуйня не будзе змеценая проста адным шчалчком пальцаў? Просто па маёй інтуіцыі, каб так думаць, я правучыўся ў беларускім ВНУ 3 гады, сустракаўся з рознымі людзьмі, размаўляў, вёў размовы, слухаў пра праблемы розных асяроддзяў, розных спецыялістаў, розных галінаў навукі. У мяне склалася ўражанне, што сістэма не зменіцца знізу. То бок, знізу можна толькі ствараць ўражанне дзейнасці актыўнай, каб атрымліваць хоць нейкае там фінансаванне для сваіх даследаванняў, якія просто смецце, іх ніхто не чытае, яны ідуць у сметнік, блядь. Альбо вы просто надрошваеце адзін аднаму хуй, чытаючы і цытуючы артыкулы сваіх сяброў. Типу, зноў ж такі, мая павага, але я не разумею, як вы жывіце. Так, дзед, ну дык у большасці беларусаў няма ВНЖ. Я б не сказаў, што прямо у большасці, але я асуджаю ў любым выпадку. Нават калі для звычайных беларусаў хочуць забараніць ствараць рахункі. Тыпу, гэта ж гаворка пра банк польскі, ПКО, наколькі я памятаю. А ён быў адзіным банкам, які дазваляў ствараць рахункі беларусам. Зноў ж такі, у цябе ў краіне ўжо дохуя беларусаў. Ты сапраўды хочаш, каб яны проста шукалі сабе працу, на якой яны будуць атрымліваць чорны заробак, і пры гэтым не плачачы падаткаў? Сур'ёзна? Гэтага вы хочаце? Ну окей, ладно. Ну, чарговае ахуительнае ўмяшальніцтва ў банкавую сістэму і ў эканоміку ад дзяржавы, толькі ў гэтым выпадку ад польскай. Неаднаразова проста каментаваў ужо, найбольш прыхільная партыя да беларусаў заўсёды была права і справядлівасць, а грамадзянская платформа ўвесь час займалася тым, каб рэстартаваць стасункі з Расіяй, па прыкладзе Нямецчыны. Глядзіце кейс Смаленску, Качынскага, паглядзіце, як лабызаўся з Пуціным
Дональд Туск. Калі хочаце больш падрабязна гэтую тэму раскрыць на стрыме, данатьце. Я, дарэчы, буду хутка ўжо скончваць стрым. Я, мабыць, дачытаю паведамленні, якія зараз ёсць, і буду закругляцца. Так, літаральна ў Данецк трэба было ехаць, проста ўявіць сабе ебальнікі гэтых геніяў. Я думаю, яно таго было не варта, насамрэч. Так ганьбіцца, каб проста паглядзець на ебальнікі. Можна на гэтыя ебальнікі паглядзець у інтэрнэце, відосаў дахуя. Як яны пераапраналіся ў жанчын, каб іх не мабілізавалі ў мясцовую бананавую армію. Так, Бацька борщанув потужно. Мелстрой білоруський слон. Так, ахуенна. Няма там больш лацінкі. Ну, цяпер ужо няма, паўтаруся. Я апісваў свае ўражанні ад Менску ў 18-19 гадах. Беларусь тады была абсалютна іншай краінай. Не ідэальнай, вельмі хуёвай. Нізкі ўзровень жыцця, нізкі ўзровень заробку, хуёвая адукацыя і навука, але у якой усё яшчэ можна было правесці рэформы і атрымаць, ну, нешта кшталту такой Польшчы на мінімалках. Гэтага зроблена не было. То бок, калі б хаця б далі правесці рэформы, якія Румас хацеў рэалізаваць. У 19 годзе Румас быў прэм'ерам, калі б яму далі рэалізаваць тыя рэформы, якія ён планаваў, Беларусь магла б пазбегнуць і 20-го году, і 22-го году. Гэтага зроблена не было. Адпаведна, з кожным годам мая надзея на гэтую ахуительную новую Беларусь будучыні паціхонечку, патрошачкі знікала. Зараз яе няма фактычна абсалютна. Так, вітаю, шаноўнае спадарства. Пагоджуся з гэтым спічом аб Менску ў 2019. Я дакладна тады пачаў цікавіцца беларускай культурай і мовай, але з часам усё пачало знікаць, і тады я вырашыў паехаць да Варшавы. Жиза. У падрочваў на Сталінкі ў Менску стала не похуй на Беларусь. Да справа-то не ў Сталінках, то бок, канешне, там і дрож на Сталінкі быў адпаведны, таму што ў Віцебску нават Сталінак няма. То бок, гэта такая нейкая імперская архітэктура. Разумееш, ты прыязджаеш у Менск і такі, блядь, паходу ў Беларусь гэта імперыя нахуй. Мабыць, гэта імперыя зла. Гэта бульба імперыя калхозаў лукашэнкаўская, але гэта імперыя, і ты такі, блядь. Нешта тут адчуваецца нейкая сіла. Потым ты ўжо разумееш, што гэтая сіла накіраваная на тое, каб табе бутэльку ў сраку забіваць. Але спачатку сябе гэта ўражвае, калі ты прыязджаеш з правінцыі. Але зноў ж такі, я маю на ўвазе не толькі гэтую архітэктуру сталінскую, я маю на ўвазе, у прынцыпе, дух гораду, ягонае жыццё. Ты вось проста першы, хто згадаў на гэтым стрыме архітэктуру сталінскую, я гэта як аргумент не прыводзіў прыклад, я прыводзіў прыклад розныя міні-сітуацыі, людзей, якія мяне натхнялі, мерапрыемствы, якія праводзіліся ў Менску, тое, як жыў горад да ўсіх падзеяў у 20 і 22 годзе. Справа не ў Сталінках-то, ёпта. З чаго вы ўвогуле ўзялі, што я, блядь, меў на ўвазе Сталінкі? Ёп вашу мать. Помнікі усялякія, то бок у Віцебску немагчыма сабе ўявіць, што ты прыязджаеш у цэнтр гораду і бачыш помнік, блядь, Дуніну Марцынкевічу з Манюшкай, якія сядзяць на лаўцы побач. Гэта калі што у Менску ў самым цэнтры каля ратушы вось стаіць такая хуйня. Немагчыма ўявіць, што ты прыязджаеш у цэнтр гораду і там садзішся на лаўку, якая табе паланэз Агінскага пачынае граць. Тыпу, потым ідзеш, зварочваеш куды-небудзь там улева, бачыш бюст Гарэцкага. Бачыш, ідзеш там у сквер Адама Міцкевіча. То бок ты проста праз сам горад знаёмішся з беларускай культурай, з вядомымі беларускімі дзеячамі. Там помнік Адаму Міцкевічу. У Віцебску, я вам нагадваю, у цэнтры гораду ёсць толькі помнік нахуй героям, вызваліцелям вялікай
як гэта там зараз называецца, я не памятаю, як называецца гэтая вайна 1812 году, там стаіць помнікі тыпу героям, блядь, гэтай хуйні расейскай. Ленін, Пётр Машэраў, Пушкін, нахуй, абосраны, якога помнікі павінны быць таксама знішчаныя, як помнікі Леніну. Што там яшчэ? Ну, вось мне падказваюць Альгерду. Ну окей, Альгерду стаіць адзін помнік. Адзін, блядь. Хто там? Александр Неўскі, блядь, вы сур'ёзны, нахуй. Тыпу, Неўскі, калі што, гэта хуйня реально по тыпу Пушкіна, по тыпу Леніна. Это такая ж самая прапагандысцкая расійская хуйта. Што там яшчэ? Монумент гэты 3 штыка, нахуй, воінам-вызваліцелям. Цэлы парк з вайсковай тэхнікай. Што? Што? Окей, ёсць бюст Караткевіча ёсць у адным месцы. Окей, ну 2 хуйні я змог называць. І то бюст Караткевіча гэта ўжо такая перыферыя, можна сказаць. Не той, каб зусім цэнтр. Каб яго знайсці, гэта яшчэ пастарацца трэба. Старыку Хаттабыч, охуительно, блядь. Вялікі беларускі герой, блядь, і нацыянальны дзеяч, Старык Хаттабыч. Што ёсць у Віцебску? Там лётчыкам нейкім савецкім, блядь, нахуй. Это лесні Зоікам і Касмадзем'янскай стаяць помнікі ў Віцебску. Вуліцы ўсе па-расейску напісаныя. Ну, хіба што, окей, у транспарце можна пачуць па-беларуску прамовы і пабачыць квіткі беларускія, то бок па-беларуску на квітках напісаны білет, нумар такі-то. Гэта Віцебск. То бок ты жывеш у Віцебску, ты з культурай беларускай проста на ўзроўні назваў вуліц, на ўзроўні помнікаў, на ўзроўні архітэктуры спатыкаешся мінімальна. Нават з архітэктуры ты спатыкаешся, нават, ну, скажем, з віленскім барока, але ты не разумееш нават, што гэта беларуская архітэктура. Таму што табе ніхто пра гэта не патлумачыць. А ў Менск прыязджаеш, вось, ну, па-беларуску напісана. Беларускім помнікі беларускім дзеячам усялякім. Ну, як ты гэта збытаеш яшчэ з чымсьці? У Менску літаральна, ну, раней прынамсі было больш беларушчыны, чым у Віцебску. Нягледзячы на тое, што ў Віцебску там былі ўсялякія, не буду зноў ж такі казаць назвы бараў, у якіх выступалі там Вольскі і іншыя ўсялякія музыканты, то бок былі свае асяродкі такія беларушчыны, але на досыць андэграундным узроўні. Каб іх апынуцца, трэба было рэальна быць у тэме. Быць змагарыкам трэба было. Я такім не быў. Зноў ж такі паўтаруся, я да ідэі беларушчыны ставіўся вельмі скептычна, калі вучыўся ў школе. Мне было паебаць абсалютна. Пры гэтым я не быў і аматарам расейшчыны, то бок я не быў адным з тых людзей, якія чыталі там які-небудзь плюм, нахуй, данацілі Егору Пагрому. Я у рот ебаў ірашку таксама, то бок я лічыў сябе касмапалітам тады па сваёй маладосці, недасведчаны. А як толькі пачаў, ну, па-першае, дараслець, канешне, па-другое, пачаў катацца ў Менск, пачаў, у прынцыпе, катацца па Беларусі, у Гародні пабываў, у Гомлі, і патрыятычныя пачуцці, яны з'яўляліся самі сабой. Я ўпэўнены, што зараз, окей, я не ўпэўнены, я дапускаю, што зараз маладыя людзі, якія прыязджаюць у Менск, яны гэтага ўжо не адчуваюць. Засталіся помнікі, засталіся назвы вуліц, але беларускай мовы стала менш. Беларускіх івентаў менш, беларускай мовы ў публічнай прасторы менш, беларускай культуры менш, тэатру няма, фактычна, оперы няма, фактычна. А што яшчэ там, блядь, у Менску-то? Ніхуя. Так, Саладуха Дэмакрат. Вітаю, Маргінэс, пераехаў нядаўна ў Кракаў. Хацеў бы спытаць, як ты сацыялізаваўся, калі апынуўся ў новым горадзе? Ці хадзіў ты на якія-небудзь сустрэчы з мясцовымі беларусамі? Вельмі цікава.
Мне здаецца, я да гэтай пары не сацыялізаваўся ў Кракаве, і гэта праблема. Я не ведаю, як яе вырашыць. Мне вельмі цяжка знаходзіць новыя знаёмствы. У Любліне гэта было неяк прасцей рабіць, але тады ў мяне было неяк больш, у прынцыпе, зараду на тое, каб актыўнічаць. Я там і цэлы год фактычна арганізоўваў літаратурны клуб. Мне было вельмі цікава. А калі я пераехаў у Кракаў, магчыма, праз вучобу, магчыма, праз тое, што горад вялікі, шмат нейкіх суполак незразумелых. Людзі тут ужо даўно нейкімі суполкамі сваімі жывуць, не асабліва... Карацей, мне складана, вось ведаеш, прыходзіш у кола старых сяброў, якія паміж сабой нешта сваё абмяркоўваюць. І тут ты нейкі новы хуй. Мне складана, блядь, у гэтай абстаноўцы знаходзіць новыя знаёмствы, асабліва, калі ты ўжо сам асабліва актыўнічаць не хочаш. Я не хачу ніякі клуб весці больш. Але, прынамсі, вось я сацыялізуюся, можна сказаць, праз свой канал на Ютубе. Не ў Кракаве, але, прынамсі, у сеціве я гэта раблю. Гэта вось мой спосаб сацыялізацыі, калі што. Такую вам таямніцу здражу зараз. Вось тое, што зараз адбываецца на стрыме, гэта мой спосаб сацыялізавацца. Таму што іншыя спосабы ўжо не спрацавалі. Я ўжо, блядь, расчараваўся ва ўсёй хуйні, якую я спрабаваў, жывучы ў Польшчы. Вось гэта такая апошняя, блядь, моя спроба неяк паспрабаваць знайсці сябе ў сацыяльных стасунках. Вось таму я не той чалавек, у якога трэба пытаць парады. Паспрабуй, вось у Кракаве праводзяцца рэгулярна імша па-беларуску. У касцёле святога... як ён называўся? Касцёл святога... Секунду, зараз я скажу дакладна. Можаш знайсці ў інсце каталікі Кракава, просто пішаш, знойдзеш іхнюю інсту. Это касцёл Świętego Szczepana. Там кожную нядзелю людзі збіраюцца на імшу па-беларуску, можаш далучыцца. Я таксама там перыядычна з'яўляюся. Але зноў ж такі, не тое, каб хрысціянская суполка для мяне цалкам адпаведная. Я гэта таксама зразумеў нядаўна. Я шукаў там трошкі іншых рэчаў у параўнанні з тым, што я там сапраўды знайшоў. На мой погляд, хрысціянства, на жаль, вось гэты вобраз таго, што, блядь, традыцыйная сям'я ходзіць кожную нядзелю ў касцёл, каб фармаваць нейкую лакальную супольнасць. Ну, блядь, вось ты прыходзіш у касцёл, што польскі, што беларускі, гэта не беларуская нейкая выбітная рыса абсалютна, якая не сустракаецца больше ні ў якіх а не ў якіх іншых народаў. Вось ты прыходзіш і што ты чакаеш пачуць, як такі чалавек правакансерватыўных поглядаў. Думаеш, ну зараз пачнецца пра сям'ю, пра важнасць лякальнай самаарганізацыі царкоўнай, што зараз пачнецца пра тое, што трэба вось прытрымлівацца традыцыйных сямейных каштоўнасцяў, нараджаць дзяцей, там, блядь, падтрымліваць адно аднога, трымацца разам. Ты прыходзіш, табе пачынаюць прамываць мазгі хуйнёй пра тое, што вось глядзі, ты бедны хуй, жабрак. Што ты, як кансерватар, як правы, хочаш пачуць? Вось ты бедны хуй, жабрак, прыходзь у нашу хрысціянскую суполку, мы табе дапаможам. Таму што гэта тое, для чаго такія суполкі ў прынцыпе існуюць. Мы табе дапаможам, і ты, магчыма, калі ўстанеш на ногі, таксама дапаможаш іншым нашым братам па веры. Але насамрэч, што ты прыходзіш і чуеш? Ты бедны самотны хуесос? Неважна, блядь, таму што Ісус заўсёды з табой. Ты бедны, табе няма на што кушаць? Неважна, блядь. Ты ўсё роўна здохнеш і апынешся ў раі. Там табе будзе ахуенна. І так
было ў кожным кейсе таго, калі я спрабаваў пачынаць хадзіць у касцёл. То бок я не хрысціянін і як бы тым больш не каталік. Я просто спрабаваў гэтую форму сацыялізацыі. Мне яна не тое, што прям зусім не спадабалася, але я не знайшоў у ёй вось гэтага сэрца нейкага, блядь, якое сапраўды мяне цягнула б у калектыў. Я адчуваю сябе імпостарам у такой супольнасці, таму што, блядь, усе каталікі, а я ж, блядь, ніхуя не каталік. То бок я піздану нешта такое правацкае, а яны такія: не, блядь, аборты гэта ахуенна, напрыклад, скажу. Таму што, ну, блядь, касцёл каталіцкі то ўжо аборты прызнае. Все заебись, блядь. Мы ж не некие там польские католики. Все, блядь, и вось. Там, ЛГБТ, да, ЛГБТ нормально. Да. Разводы, разрывы шлюбов, да, нормально. Ну, мы такие либеральные католики. Вось, адкуль не ведаць, якія гэта конкретно католики, блядь. Вось я піздану нешта, да мяне ж буду ставіцца як да поўнага уебана, як да фашыста, блядь. Карацей, я не знайшоў яшчэ свайго neighborhood. Я яго спрабую стварыць у сеціве. Так, натхняўся Махатма Ганді, поляк і венг, два братанкі, не ведаю, хто такі венг. Мне так смешна глядзець, як мне знаёмыя навукоўцы ездзяць, як мае знаёмыя навукоўцы ездзяць на рашкаванскія навуковыя выставы з пустымі стэндамі. Поляк і венгр, два братанкі, так. Менск гэтак кал, Свіслач сулі. Ну, тады Віцебск гэта ваткі кал, а Віцьбы ўжо, ў прынцыпе, не Віцьбы гэта, заходняй дзвіны не існуе, ў прынцыпе, як ракі. Change my mind. А як жа помнік гіганту? А, ну так, яшчэ адзін выбітны беларускі дзеяч, праз якога можна пазнаць беларускую культуру. Золотой рыбцы, у якой спиздили ключ, блядь. Ну вы реально, вы зараз мяне разъебете своими аргументами. Я уже адчуваю, як пачынаю абсірацца, таму што залатая рыбка гэта сапраўды той самы козыр, блядь, у рукаве трампаўскі. Ніхуя там ужо не напісана, дарэч, калі я з'язджаў, ужо новыя таблічкі былі рускамоўныя, лацінку ўжо знішчылі. Праўда, блядь, а я вось ніхуя пра гэта не ведаў. Дзякуй табе вялікі, што ты мяне праінфармаваў. Я распавядаў пра свае ўражанні ў 18 і 19 годах. Сука, блядь, ёбаный, блядь. Другі раз ужо, блядь, сука, блядь. В 18-19 годах былі таблічкі нахуй па лацінцы. Не толькі ў метро, але і на вуліцах Менску. Беларуская лацінка, блядь, была. Ды, по-моему, зараз поебать. Што поебать? Цябе было не похуй, не цябе, а табе. Не похуй на гісторыю рок-порту, ды і Ліберці-Сіці, разумею. Што за рок-порт, блядь, што за Ліберці-Сіці? Ліберці-Сіці, гэта нейкая хуйня з гульні. Ліберці-Сіці, блядь. Знаёмае нешта, Ліберці-Сіці. Што гэта за хуйня? Ліберці-Сіці. Ліберці-Сіці, гэта ж, блядь, горад з GTA 3. Что ебануты нахуй. Кто-нибудь уже писал, что там нема больше латинки? Бля. Не, никто не писал. Ладно, я разумею, что это троллинг. Троллинг тупостью пачаўся. А гэта означает, что... Гэта, ведаеце, гэта нават не троллинг тупостью. Хотя не, гэта... Ну, фактычна так, фактычна гэта троллинг тупостью. Мяне спрабуюць затролліць. Я лічу, гэта знак, что трэба завершать нашу цудоўную трансляцию, блядь. Стримим уже больше за 4 гадзіны. Давайте. Дзякую всім, хто быў. Мы паглядзелі цэлую хвіліну відосу Шабуцкага. Я вас усіх з гэтым віншую. Так. Так, давайте, может, какую-нибудь композицию на развитание. Что такого можно поставить-то? За что клейм не прилетит?
Мне здаецца, за ўсё ўжо можа клейм прыляцець. Нават за клясыку. Чтоб такога паставіць. Дарэчы, хто яшчэ не чуў, нагадваю, у наступны чацвер будзе стрым з вертасексуалам. Тым самым гендерфлюідным вертасексуалам. Тут на ютубе хутчэй за ўсё яно будзе. Вось усіх запрашаю. Такс. Давайте, мабуть, в телеге нечто поставлю. Что тут такого есть у нас в телезе? Блять, есть покуса поставить трек Дорошенки. Ну-ка. У него есть аудио на канале. Блять, где эта хуйня? Так. Вось, аудиофайлс. Так. Галина Губенко. Что тут у нас? Столица Полесья. Не, тут некие только репосты, блять, одни. Нет, это не то, что нам треба. А что у нас тут? Так. Давайте вы эту песенку поставим на развітанне. Добра, усім дзякую, хто быў на стрыме. Дзякую усім, хто данаціў, хто пісаў свае паведамленні. Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Telegram, на Instagram, на Telegram, на Patreon. Донатьте, приходьте на стрімы. Усім добраноч і до суботи. Пакуль. Блять, я не это хотел поставить. Секунду, блять, что за хуйня? Где эта хуйня? Только что была. Во.